Ёсць. Цудоўна. Так. Падаецца, ёсць усё на месцы. Мы ляцім у Twitch. Нас чуйна. Ёсць. Добренько. Вітанки, вітаю. Так. Ну што, чым мы сёння займаемся? Давайте коротко. Гэта вельмі чуйна. Давайте тады, можа... Так, я бачу, што мне гэта самае шакаліць. Давайте яшчэ цішэй. Яно неяк... О, божухна. Не, давайте мы... Блин, давайте з просто моего стримерского аккаунта будем. А то пошла реклама, блин. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. И мы будем... А то нешта прям... Калі пайшла яшчэ раз реклама, ўжо трэці раз, пакуль я стартую. Это неяк ненормально. А, это плейлист, так? Не, это не плейлист, это нормально. Добро, давайте зациклим. Вельмі чуйна. Ну, гэта я читал. Так, а дайте-ка момент. Я зараз яшчэ гук. Так. Давайте. Зноў баланс. А чаго я зноў? Давайте 40. Будзе 40. Сёння. Ёсць. І, спадзяюся, музыка... Музыка, мне падаецца, голосная яшчэ. А, потому што яна зноў паднялася. Ну, вось так прыкладна. Можа ўжо хоць штосьці будзе. Можа, хоць неяк нармальна. Вось, добра. Чым сёння займаемся? Для тых, хто не ведае ўвогуле, што за халера, чаму мы ні ва што не гуляем, дарэчы, дайце мне мае кнопачкі верну. Мае кнопачкі. Вось, і чым мы сёння займаемся? Мы сёння займаемся далей перакладам дыска Elysium. Будзем клупаць далей размову з нябожчыкам. Нам даволі шмат яшчэ засталося, але залежыць ад колькасці каментараў далей. Вось. Але з-за таго, што каментары некаторыя знікаюць, у нас будзе яшчэ адзін праход праз GitHub. Мы будзем глядзець каментары, на якіх, ну, якія я не апрацаваў, так? Там можа заняць таксама пэўны час. Але з-за таго, што я пішу каментары паўсюль на кожную штуку, якую я зрабіў, таму тое, што я не зрабіў, будзе відавочна. Вось, будзе папрасцей у гэтым сэнсе. Так. Добренька. Паехалі далей, мы літаральна тут скончылі. Капароні. Так, капароні. А мы не капароні рабілі ўжо. А, не. Капароні не рабілі, павінна быць. Ты пишешься комментарий на комментар. Так. Ну, я ж это самое, так и есть. Ось комментар на комментар я не пишу. По-моему, копо-допо. Так, ось гэта не дакручана. Копо-допо. А, у гэтай галіне і будзе. Капароні, копа-допо. Можа быць яшчэ дзесьці ёсць. Капароні-роні. Копа. Братка Коппо. Блін, а капароні. Блін, гэта будзе складана. Не тое, з чаго я... Прям чакаў пачаць сённяшні стрым, это я яшчэ падпачынаюся, і тут мне, калі ласка, копам мо пакінуць без перакладу.
Копа прапануюць пакінуць. Я думаю, што гэта можа капаліні. Блін, копо. Тут пытанне... Цьмянасць копо. Яна мяне пужае. Так. Ну, блин. Может быть, реально копо. Копо ди лобо. Копо мі лобо. Так, було копо мі лобо. Блін. Воно тут зараз починає трошки те саме конфліктувати. Так. Тен-тен-тен. А він не в одному же тим самим. Не одной же галине. Так, він подається в одной галине. Ні. Давайте зараз зрозуміємо, як це соотноситься усё. Копо мі лобо. Цьмянасць копо. Так, ну в одной галине усё. Прям, ну, набор хаб питанняў да... Так, зараз я не чакаю? Не чакаю, падаецца. Вітаю, Пурбай. Так, я, падаецца... А дзе... Не, пачакайце, а куды уходзіць, у якой галіне копо мі лобо? Копо мі... Чакайце. А як яно? Копо? Як яно можа быць адсутнічаць? Як гэта увогуле? Цьмянасць, она мяне пужае. Вышэй. Капаланджела, менталянджела. Вось як яно тут зроблена. Пры гэтым Капаланджело. Блін. Там же мі лобо штосьці было. Мі лобо. Кобо. А, кобо мі лобо. Блин. Божухна. Это будет поскладаненько так. Попорония. Попорония. Попоруни. У польскай обыгрывали. Але знік вось гэты, ну трошки знік. Копа-допо. Складана. Тут самое складанное решение это покидать оригинал просто. Потому что оригинал, ну, як бы, скажем так, будет працаваць. Як бы слово коп по лінії плюс-мінус гэта ўсё працуе, потому что мы ведаем, ну, слово коп, яно ўжо дастаткова вядомае, скажем так, чытачу, гледачу беларускаму. Дзякуючы амерыканскім фільмам і іншае, вось яно плюс-мінус нормально, ну, то бок яго можна нават пакідаць слова коп як коп, так. Ну, мы як бы ідзем на такую на шэрую тэрыторыю, так, але гэта слово, якое яшчэ можна сабе дазволіць, мне падаецца, таму што людзі яго разумеюць, калі дачыненне гэта гаворка пра дачыненне да паліцейскага. Ось, таму што нават у дубляжах некаторых пакідаецца па таку коп, таму што просто няма заменніка, каб не абразіць ментоў. Вось такая вось трошки дзіўная сітуацыя. З таго, што не ментоў, не гэта самае не жадаюць абразіць, а іх называюць копамі, так, ну, у дубляжы. Хаця, насамрэч, ну ладно, менты ўсё ж такі больш абразліва, чым коп. Коп — гэта, каб вы разумелі, ад слова копер, то бок медзь. З-за таго, што паліцейскія ў Брытаніі ўвогуле, гэта з UK пайшло, з United Kingdom, яны носяць жа такія шлемы, ну, можа ведаеце, як яны выглядаюць такія, там яны проста медныя шлемы насілі. Вось, і таму іх пачалі клікаць медзякамі. Вось, вы медзякі, вось, і яны сталі копамі, проста скарачэнне потым. Вось, адсюль слова коп.
І ось тут у нас ідзе шмат, я так разумею, італьянскай мовы. Гэта шалом былі з медзі? Так. Ну, яны арыгінальна былі медныя, то бок этымалогія слова, яна як бы ідзе ад слова медь, і это ад медных шлемаў. Альбо навершнікаў на шлемах, я не памятаю дакладна. Сам шлем быў медны да раней, альбо... Яны, можете, зараз медныя, але я сумняваюся. Ось, по-моему, навершнікі на шлемах былі медныя. Ось, таму яны копы. Коппер. І вось тут у нас атрымліваецца ад гэтага з'яўляецца абсалютна новае абразаванне, там копаруні, копа-допо, копа-ланджело, ну то бок вось гэта самае. Руні. Моє ім'я Руні, а яно, хутчэй за ўсё, спалучэнне з гэтым самым. Чаму імя Руні ўзнікае? Адкуль яно? Капаруні? Таму што ён прамовіў капаруні, можа быць. Тут просто, мне падаецца, прям заігрываць гэтым самым. З размовай будзе. Но трэба... Во, давайте пойдем, гэта фейд, каб паглядзець праверачкі. Я ў пэўныя моманты трошкі шкадую, што я выкінуў гэтыя праверкі. Усе гэтыя праверкі я мог бы пакінуць у нашых дыялогах. Просто іх так шмат, што яны вельмі ускладнялі гэта самае. Вельмі ускладнялі ўсю структуру, то бок руні ад капаруні. Вось мне пытанне, ці ёсць на гэта праверка. Ці гэта два дыялогі, якія, ну, яны могуць табе ўсё ж такі не прыйсціць. Ось. Я думаю, што гэта мае. Просто я на фейдзе зайду і пагляджу там яшчэ. Фейд можна нават, правильно. Моє ім'я... я зламав... Я сайт зламав. Ну, і ви розумієте, так? Колькі? 13 хвилин. Пакуль рекорд не побит. Я не пам'ятаю, ми, по-моєму, у нас був рекорд, по-моєму, за 5 хвилин, нечто. Тобто зламано. Так, ну прям зараз я не проверю. Альбо з другого разу отримається. Подається, з другого разу отримається. Не повністю зламаю. Частково зламаю. Давай, працюй сайт. Будь ласка. Вось. Так, упав знову. Давайте. Просто некалькі спробаў. Сайт, давай, живи, будь ласка. Мне хочется проверки. Часто зламаная, пошук не працуе. Дзіўна чаму? Гэта насамрэч не такая вельмі складаная структура. То бок, ну, такі сайт зрабіць, ну, гэта... Я шчыра скажу, дастаць дыялогі, ну, ладно, не ўвесь такі сайт, канкрэтна 1 у 1 копію зрабіць, яе было бы не так складана. Не, ўсё ж такі складаней, чым дастаць дыялогі. Дыялогі ўсё ж такі там заняло, можа быць, 2 дні дастаць поўнасцю дыялогію у тую структуру, якую нам патрэбна было, дастаць заняло 2-3 дні. А вось, ну, як прям працоўных дні. А вось гэтых самой зрабіць тое, што тут на сайце, гэта па сутнасці паўтараю структуру ў гульне, то бок структура не змяняецца, просто запіхваецца ў базу і робіцца сувязі. Можа быць, ёсць нейкія нюансы, напрыклад, вось гэтыя хабы. Мне цікава, як чалавек хабы даведваўся, што месца з'яўляецца хабам. Так. Так. Атрымліваецца вышэй. Перад гэтым мы сюды прыходзім.
Ми можемо перейти з інших питань. Ну, з хаба, каратей, так. А можна просто прямо у сам хаб перейти? Було б файно, звісно. Тому що там просто підтримується там цілий список питань, які відбуваються. Вітаю, Вячеславович. Inland Questions, ну, Comical. Ось гэта хутчэй за ўсё. І яно капаруні ідзе у гэты самы. Давайте тады пойдзем. Так. Капаруні. Давайте капаруні. А, гэта яна імі ёсць. Не, вось яно. Повешана. Давайте вось праз гэта пойдзем. Можа быць, яно ўстаўляе якую пераменную на гэты самы. Упс. Можа ўстаўляе якую пераменную у гульне на тое, каб мы маглі ўйсці ў опцыю дыалога з руні. Аконт імя, то бок опцыя з імем з'яўляецца. Я просто спрабую трошки логіку зразумець і прачнуцца яшчэ. Таму што тут пытанне такое, типу, пакінуць так, нектай. Вось оно. Давайте-ка. Чаму я люблю так шмат пытанняў? Вось наша опцыя. Тын. Вось он наш. Про подвешенное, про гэта самае. І наступнае. Повешенное. Потому что ты капаруні. Давайте сюди. Нема пераменнай, але ў прынцыпе у сэнсе дыалога можна было бы і пакінуць. Ну, лагічна было бы яно, калі мяне зваць Руні. Давайте будем так і зробім. Мне падаецца, яно ўсё ж такі звязана. Капаруні. Блин. Ну ладно, давайте пакінем, мне просто прасцей будет. Ну, гэта як бы я пазбягаю... Я па сутнасці просто пазбягаю нейкай... Калі ёсць каламбур гэты, то лепей яго, конечно, пакінуць. Нават калі ён ненаўмысны, і вось тут складана становіцца. Бо ты капаруні. Давайте, поедем. Просто будем пакідаць насамрэч усе гэтыя на копа розныя варыяцыі ў арыгінале, таму што я хрен яго ведаю. Яно, конечно, працуе толькі ўнутры гэтага дыалога. Я не бачу нейкіх пераменных на потым, якія назначаюцца. То бок, ну, просто пра пытанне. Типу, ці... ну, калі ты пытаеш пра пытанне увогуле, у гульне гэта потом адыгрываецца, так? Яно запамінае ўсе ваши праверачкі, гэта... Да, просто сам факт задання пытання якога-небудзь дае пераменную, якая потым будзе ўплываць на гульню. Так. Бо ты капаруні. Вы ўсе так робіце. Што? Яшчэ пару пытанняў. Так, дадаў. Няхай будзе. Табе ж горш. Поподопо. Гэта трошки лянівы як бы варыянт, але ў той жа момант я не змагу усе... Тут патрэбна поподопо, копа штосьці, вось гэта засталося. І тут я хрен яго ведаю, што мне зрабіць. Альбо ад сябе прыдумваць просто без конца ўсё. Пакінуў коподопа. Хачу камічную колькасць пытанняў. Хутка будзе копароні-роні. І вось яно, капароні-роні. Таксама.
Там Капаруні-руні. Ось таке. Давайте только руни мы на белорусской напишем. Альбо цілу систему собі зробити, карацей, так само. Назваў і прадумаць гэта. Але я думаю, на гэтую штуку сыдзе больш часу, там гадзіны 2 можна калупацца 3 толькі з гэтай хренью. Я пакіну прям руні, там што потым ёсць пытанне, ці я руні. Значит, там ёсць пытанне рудзі. І гэта таксама смешна, але яно не капарудзі. Але тады поўнасцю згубляецца вось гэта італьянскасць. На жаль. Смешна было бы пра рудзі пакінуць, але не. Ну, тут першы варыянт, які быў, які чалавек рабіў, гэта быў рудзі. Ну, там пытанне, ці маё імя рудзі? То бок руні замена не на рудзі. Ось. І, ў прынцыпе, файна, чаму бы не? Гэта файна, калі без кантэксту. А тут у нас ёсць капаруні. І ўжо мы не вельмі можам выкарыстоўваць рудзі, таму што капаруні гучыць па-італьянскай, а рудзі не. На чаму там увогуле італьянскі падтэкст? А халера яго ведае. Просто так. Капаланджело, там, Капаруні. Ён просто абірае, мне падаецца, просто ад балды, каб здзеквацца. Я не магу прыдумаць большага тлумачэння, таму што гэты самы труп аніяк не размаўляе. Адзінае, што труп адказвае ўвогуле з рэальнага сусвету, гэта пра тое, што яго забіў камунізм. Вось, але гэта здагадка, унутраная здагадка Гары. Трэба, ну, памятаць, гэта ўсё ж такі яго фантазія. І вось тут пытанне, чаму Гары пачынае думаць о сябе як аб італьянца. Але Гары вельмі здольны на пазбяганне рэальнасці. Ну, глобальна. То бок узяць яго Текіла Сансет, там, што у нас яшчэ? Там Рафаэль Амброзіус Кусто, так? Вось гэта здольнасць пазбягання рэальнасці і быць кімсьці іншым, ён раптоўна можа дадаць сабе італьянскага такога кантэксту. Вось і ўсё. Мне падаецца, выключна на гэтым пабудавана, і ўсё. Так. Давайте руні. Будзе паўсюль ўсё ж такі руні. На жаль, не рудзі. Не мог бы. Шчыра кажучы, ты хутчэй мог быць Гары. Так, мене это тупы, нудны Гары. Гарві Курвінсон. Ну, Курвінсон нормально. Толькі так, Курвінсон. Мне падабаецца тут. І не тое, каб узнікае нейкага канфлікту дзесьці. Я сумняваюся. Шматграннасць. Ну, можна так сказаць. Трошкі варыяцтва яшчэ. Вітаю, Патэта, вітаю. Так, выправіў. Так, руні паўсюль у нас стаў. Я не руні, я Гары. Не, ты не Гары таксама. Ты Курвінсын. Ты Курвінсын. Вось ты хто. Руні Курвінсын. Курвінсон. Я відавочна не руні. Між нами цябе хутчэй за ўсё завуць Гары. Здаецца, апошнім часам я часта чую Гары. Чую пра Гары. Не. Я адчуваю сябе. Like I've been getting a lot of Gary lately. Ну, чую пра Гары. Я не думаю, што хутчэй...
Ну ладно, няхай будзе... Няхай будзе ненармальна. Нармальна працую. Вітаю, Чевіч, бро. Так, далей. Чаму гэтым нешта ёсць? Магчыма. Пуска... Не, докладно не гары, ни за что. Згодны. Ну і ладно. Я што, сапраўды магу быць гары? Ты можешь быть кем пожадаешь. Братка Коппо. Так, давайте. Можа быть. Ведаеце, што яшчэ? Можа быць запазычаныя словы вось гэтай капароні і іншыя з вялікай літары напісаць. Я вось зараз думаю. Там праблема якая, так? З-за таго, што яно з маленькае нейкае, так, то... то яно... Ну, не ведаю. Я не ўпэўнены. Можа быць, варта. Мне падаецца, просто я за што забянтэжуюся, з-за таго, што яно можа быць... Але з іншага боку, не, няхай. Не, нармальна, яно... Ўсё ж таки напісана, бачна, што яно напісана, блин, на ангельскай. Вось. Я просто бянтэжуюся, што калі чытаць, то ты такія чытаеш і чакаеш беларускага слова, а бачыш не беларускае, якое пачынаецца з літары, якое, ну, типу, ёсць у беларускай. Вось, у кірыліцы. Ось, але потым я падумаў, што ў прынцыпе у гульне ў нас будзе даволі шмат запазычванняў, ну такіх вось па тыпу іншамоўных нейкіх слоў, якія так і застануцца. І гэта трошкі пэўны момант павінна стаць звыклым для чытача, так што гэта як бы такі шлях. Я думаю, што не варта. Нармальна. Не трэба адаптаваць, яно нармальна будзе. Просто можа быць не адразу, без незвычкі. Яно хутчэй за ўсё будзе выклікаць дысананс у пачатку. Я думаю, што хтосьці камусьці не спадабаецца такое, але гэта пытанне густу, на мой погляд. Братка Коппо. Згодны. На жаль, усе гэтыя варыянты падаціраюцца ў нас, але... Я ведаю, я Tequila Sunset. О, вось гэта цікава. Цікава, яно прям мне патрэбна... Это мне для сябе ўжо, гэта выключна з праходжаннем. Tequila Sunset гэта так, як ты сябе назваў у іншым момант. Вось. І мне цікава, ты павінен пазнаёміцца з чалавекам, размаўляць з ім і потым вярнуцца сюды, каб атрымаць гэта, альбо што. Хутчэй за ўсё ёсць такое. Давай, сайтец, давай, отчиняйся. Так, вось оно ёсць. Tequila Sunset. І потім назначається, провіряється Tequila Sunset. Хутчэй за ўсё Tequila Sunset можна атрымаць толькі калі ты гэта, ну, калі ўжо гэта праверка на пераменную. Вось, і гэта хутчэй за ўсё так, толькі калі ты ўжо схадзіў туды, так што можна атрымаць варыянт дыялога сабе яшчэ з трупам, але атрымаць гэты варыянт Tequila Sunset можна толькі пасля 3-го дня, так што трупы павінны не здымаць доўга. Вось, звычайна людзі робяць гэта ў першыя там 2 дні, звычайна. Таму што гэта табе пра што нагадваецца бясконца. Але ёсць ачыўка прайсці гульню не здымае трупа. Ну, увогуле. Ну, і просто пакінуць яго там вісіць. З іншага боку, вы можаце размаўляць з трупам, пакуль ён вісіць. Альбо нават, по-моему, увесь дыялог з трупам ёсць, пакуль у вас ёсць фота татуіровак. По-моему, з татуіровкамі таксама можна размаўляць, і гэта той же самы дыялог. По-моему, я магу памыляцца. Так, ты ніякі не Tequila Sunset. Tequila Sunset. Ты аніякі, я бы дадаў. Ты аніякі не... Альбо не. Ты ніякі не... Не, ты ніякі не Tequila Sunset. Навошта штосьці праходзіць, калі можна размаўляць з трупам? Ну, вось. Ты, напэўна, звычайны гары ці нешта падобнае. Так, гары.
Вядома, не, маё імя Рафаэль Амброзіус Кусто. Зноў жа, гэта можна атрымаць толькі калі вы сталі Рафаэлем Амброзіусам Кусто. Так, паслухай сябе. Які з цябе Рафаэль? Ты хутчэй за ўсё які-небудзь звычайны Гары. Дакладна, Гары. Ехаў 1,5 1161. І шматкропля. Дакладна. Так, 161. Ты ніякі не ты. You ain't no... Напевно, звичайне... Так, you're probably just Harry or something. Ти, напевно, звичайний Гаррі. Ти хутчэй за ўсё. Мне падаецца. Ну, яно ж двух косцямі, наверное, коскамі павінна быць выдзелена. Ты хутчэй за ўсё. І я возьму лепей гэты варыянт. Я не ведаю... У мяне ёсць такая праблема. Пасля таго, як я даведаўся, што ў ангельскай можна шмат дзе не ставіць косак там, дзе мы ставім. Вось, напрыклад, probably не патрэбна выдзяляць коскамі. Тут хутчэй за ўсё, але хутчэй за ўсё. Ты хутчэй за ўсё. Які-небудзь звычайны Гары. Вось. Гэта мы павінны, тыпу, выдзяляць коскамі. А ангельскай не патрэбна. І я пасля таго, як даведаўся, што можна коскамі не выдзяляць. Ты любіш коскі? Ну, коскі цудоўныя, але яны ствараюць нейкую паузу. Для мяне гэта рэальна знак прыпынку. Для мяне кропка не з'яўляецца такім моцным знакам прыпынку па адчуваннях, як коска. А коска разрывае сказ для мяне. Прям разрывае. Ён дадае нейкай драматычнай паузы кожны раз. То бок для мяне гэта рэальна там, дзе павінна быць пауза. Не проста. Просто ў жыцці я бы сказаў, ты хутчэй за ўсё які-небудзь звычайны Гары. Вось і ўсё. Я бы не дадаваў коскі увогуле. Ну, то бок, я бы сказаў гэта проста сказам. Калі мне патрэбна зрабіць паузу, мне патрэбна дадаць коску. І коскі тады патрэбны, я бы ставіў па тыпу, я гавару, а потым але, і вось перад але мне патрэбна коска, таму што я раблю паузу там. У гэтым сказе я бы яе не зрабіў. Таму пытанне, чаму я павінен як бы яе рабіць. That's right. Гэта дакладна. Гары. Гэта мы давайте сюды перанесем таксама. Ну так, у ангельскай своеасаблівая пунктуацыя. Дарэчы, шкада, у школьнай праграме гэтага нават не краналіся. Ну, яна пунктуацыя як бы не настолькі прям далёкая, шмат што паўтараецца. 10% на 50-60 паўтараецца, можна больш. Ну, з пунктуацыяй. Але, ну, альбо вельмі падобныя там канструкцыі, якія адрозніваюцца мінімальна, тыпу там кропку вось сюды перад простай размовай, там, вось гэта ўсё, ну, там, прасоўваць трохі. Вось, але гэта не такія прынцыповыя, для мяне самае вялікае адкрыццё гэта вось коскі былі. Мне гэта самае. Мне вельмі падабаецца радок пры размове з кімам, калі ты можаш прайсці праверку канцэптуалізацыі, каб прадставіцца, і замест няўдалага Рафаэля ты можаш проста прыгадаць, што штосьці памаранчавае і пахне трункам. Ага, так. Калі канцэптуалізацыю прайсці, і гэта вось гэта аранжавае і памаранчавае і пахне трункам, гэта па сутнасці спробую згадаць нікнейм Текіла Сансет. То бок Гары спрабуе згадаць свой былы нікнейм, які з-за таго, што яго ён, ну, тыпу, з амнезіі ён не можа зараз узгадаць. Ён здольны на прыдумванне рознага. Так. Это выправіў. Чаму я адчуваю, быццам я забыў пра нешта страшнае. Быццам я забыўся пра штосьці жудаснае. Забыўся на штосьці жудаснае. Мне падабаецца. Падабаецца. Выправіў. Таму што так і ёсць. Ага, хто цябе забіў? Да гэтага мяне давяло каханне, браце. Усё гэта здарылася праз каханне. Гэта адзін з варыянтаў. Ён можа сказаць іншае.
Ён можа, калі ціснуць на яго, ну, што цябе забіла, па-мойму, нешта такое. Хто цябе забіў, і гэта праўда таксама. Так. Вось згубы. Каханне давяло мяне да згубы. Па-мойму, паслухай сябе. А дзе гэта было? Раней было, так? Паслухай сябе. Вось там. Шматкроп'я проста... Тут два шматкроп'я. Бо я заўважыў вось гэтае шматкроп'я, а вось гэтае не заўважыў. Так, паслухай сябе. Ёсць. Пам-пам-пам-пам-пам. У нас did me in, гэта давяло мяне да згубы, так? Каханне давяло мяне да згубы, браце. Вось, дзякую вялікае учора, што закінула. Просто учора літаральна абмяркоўвалася. Дарэчы, наконт таго, што абмяркоўвалася учора, ёсць фраза, чат, і нам зараз патрэбна ваша, карацей, розум чата, каб трошкі дапамагчы. Зараз гэта не звязана з гэтым дыялогам, а гэта звязана з іншым дыялогам. Я зараз нотатнік які адчыню. І патлумачу, так? Глядзіце, ёсць фраза у гульне, якую вельмі фейліць галоўны герой, так? Зараз, я, можа быць, зараз знайду нават. Як там? Let's rock out with our... Ось гэта. Глядзіце. Зараз я вам скриншотик дадам. Глядзіце, гэта скриншот размовы. Savior Fire, і гэта наш, по типу, ну, рэакцыя. Будем рэакцыю называць. Так, гэта круты момант. Ён патрабуе, каб ты сказаў крутую рэч. І мы праходзім праверку, і ёсць варыянт дыялога. Сказаць крутую рэч. Let's rock with our cock. Справа якая? Фраза гэта правільна гучыць. Зараз будзе тлумачэнне, і чаму нам патрэбна ваша дапамога, таму што пакуль ідэй няма. Крутая фраза. Правільная фраза крутая. Let's rock out with your or our, with your cock out. Cock out. Каб вы разумелі, гэта фраза, я не ўпэўнены, калі яна з'явілася, але яна з'явілася, хутчэй за ўсё, дзесьці ў пачатку 90-х, можа, ў канцы 80-х. Калі пагугліць, куды можна прыйсці з гэтым, можна самае ранняе ўзгадванне, гэта фраза ў выніку азначае проста вельмі моцна, па тыпу, як яно, не бавіць час. Мне чамусьці хочацца сказаць вяселле, але не, паці. Карацей, вельмі файна бавіць час на вечарыне. Так вось прям жорстка, прям у адрыў сыходзіць, так? І гэта вечарына, так, дзякую вялікі. Red Hot Chili Peppers, так? Гэта самае дальняе, куды я знайшоў Peppers. У іх ёсць вось гэта песня, так? Ну, гэта альбом. Альбом, на якім яны вось так вось выглядаюць. Red Hot Chili Peppers, вось яны ідуць. Гэтую фразу яшчэ час ад часу на ангельскай перарабляюць на, каб зацэнзурыць яе, Let's rock out with our socks out. Типу, ну, просто каб яна было без хуёў, так? Без слова хуй. І атрымліваецца, што рок-аут сам па сабе ўстойлівы выраз, які можна сказаць, што па тыпу моцна, карацей, прям фігачыць, прям рок-музыка, ўсё глосна, крута і карацей ўсё. Крутыя хлопцы так робяць, карацей. Разумееце, ось cool guys, карацей, у школе яны будуць rock-out with your cock-out, так? І справа якая? Нам патрэбна, мы не зможам гэта перакласці, ну, тыпу, кантэкст, калі мы паспрабуем пакінуць вось гэта канкрэтна адзін у адзін у лоб, гэта нахрен не будзе мець ніякага сэнсу. Але нам падыдзе любы варыянт, і давайте за дэй зараз вернемся ў дыялог. У дыялогу далей ідзе проста абсурдная штука, кімкі-цурагі такі, ну, мы неправільна сказалі, let's rock with our cock, так, і гэта не мае ніякага сэнсу ўжо, так, разваліваецца фраза. Ну, неправільна, ён зразумеў, што кажа галоўны герой, і спасылку, як бы, зразумеў кім. Проста разумее, што ён кажа яе неправільна, і кімкі-цурагі такі, што? Мы такія, я меў на ўвазе let's rock with our cock out. І ён усё яшчэ неправільна сказаў фразу. І кімкі-цурагі, ты ўсё яшчэ гэта неправільна кажаш. І мы такія, добра, let's rock with our cocks out.
І ён усё яшчэ не дарабіў. Ну, то есть, то бок ён імкнецца да фразы, але так і не можа дарабіць яе нармальна пабудаваць, так? І Кім Кіцурагі, ну, ужо запозна, типу, расслабся. Усё, хопіць. Ты спрабаваў. Вось. І тут нам, тут якая справа? Нам патрэбна хутчэй, з-за таго, што гэта прям немагчыма, нам патрэбна проста іншы рэферэнс. То бок іншы рэферэнс, які ў ідэале будзе зразумелы. У ідэале можа быць нейкі радок з песні. Можа быць. Нам бы які рок-гурт, які на беларускай, вось выдаваў бы фразу, і мы проста пакінем спасылку на нейкі беларускі гурт. І гэта будзе дастатковая адаптацыя, калі будзе зразумела, што ну, хтосьці будзе ведаць гэтую фразу, камусьці можа быць незнаёмая будзе. Але у ідэале нешта ведаеце, як крычалка нейкая па тыпу не ведаю, у гэтых самых нейкая такая, ведаеце, моцная нейкая прям з моцнай энергетыкай песня, у якой ёсць нейкая фраза, якую лёгка і застаўся ад яго толькі гузік. Ну, у ідэале ад яе. Ось. У тэксце песні, дарэчы, Лейбоніка я таксама учора пераслухаў. Я перакапаў Лейбоніка. Я шукаю нешта тыпу, ведаеце, не ведаю, нават не абавязкова рок-гурт. Нешта выбухное, каб была фраза альбо высокай энергетыкі такая, як яна, Black Eyed Peas, напрыклад, яны там Let's get it started, yeah. Вось такое. Мне патрэбна гузік. Не, пачакай. У нейрадзюбеля. Я вось нейрадзюбеля не лазіў. Давайте нейрадзюбеля. Зараз будзем разбірацца. Так, мне на музыку патрэбна пераключыцца. Ён жа ёсць, спадзяюся, у YouTube Music, правильно? У мяне ніякіх больш тых самых сервісаў больше няма такіх YouTube Music. Давайте ў яго. Зараз нават музычку прыпынім. Ой, колькі мне страйкаў прылятае за гэтыя стрымы. Божух. Так, нейра... Дюбель, ось, ёсць. Як мінімум яго шукалі. Тэкстаў няма. Мне проста прям тэксту хутчэй было бы. Не, пачакайце-ка, так мне ж, блин. Мне ж на беларускай патрэбна. Я забыўся, што я нейрадзюбель, каб вы разумелі, не тое, каб слухаў нейрадзюбель, там мне нават не прыйшоў у галаву. Лепш беларускую папсу, каб больш людзей зразумела. Лейбонік перарабіў. Окей. Ну, я прям нейрадзюбель міма мяне прайшоў. Прям міма мяне. У ідэале, каб гэтая штука... Ну, у ідэале самы камфортны варыянт быў для мяне. Гэта каб там лайнка была. Гэта прям ідэальны варыянт. Але я думаю, што зараз ужо шчыра не варта абіраць нават. Ну, па тыпу, я думаю, што у нас вельмі абмежаваная. Вось. Халі-галі, паратрупер. Ну, можа быць. Просто, блин, я не ведаю. Я ляпіса таксама перабраў. Тое, што на беларускай, там не лаюцца. Ну, тыпу, я бы жадаў, каб яно на беларускай было. Прям беларускі сказ нейкі, такі прям з энергетыкай. Ось. Хоць што. Хоць якое. І вось тут мы, карацей, паклупалі, пакуль не тое, каб штосьці прям трапнае, яно неяк... Ведаеце, няма такога, што было што-небудзь, ну, з'явілася і такі, вау, тое, што патрэбна. Вось, можа быць, проста дрэнна шукалі, але вось тут-то вашая дапамога і патрэбна. Калі ласка, калі вы можаце, накідайце ідэй. Я не ўпэўнены, колькі людзей глядзіць на Ютубе пераклад, таму што я яшчэ не выклаў папярэднія стрымы па перакладах. Вось, можа быць, калі вы зараз гэта чуеце, і вы на Ютубе, калі ласка, таксама ў каментары пішыце, таму што гэта штука, якая можа быць выпраўлена потым. Вось, то бок мы можам, калі гэта будзе прям трапна, мы можам замяніць гэта потым. Вось. А можна спачатку, што трэба? Давай па парадку. Ёсць фраза, складанае тлумачэнне, так? Ёсць дыалог. Дыалог у Disco Elysium. Я, закрыла яго, так? Вось он, не, ёсць. Ёсць дыалог у Disco Elysium,
калі ты праходзіш праверку на Saverfire і гэты самы і ёсць узнікае такая дзіўная сітуацыя. Saverfire кажа, гэта круты момант, трэба сказаць нешта крутое. І мы, праверка, дарэчы, пройдзена, то бок это паспяховая праверка, і мы кажам крутую штуку: let's rock with our clock. Па тыпу, давайте адцягвацца з нашым хуём, так? Але якая справа? Гэтая фраза, яна, насамрэч, не толькі каб устойлівая, але гэта фраза дзесьці з канца 80-х, пачатку 90-х існуе, як мінімум. Вось, і гэта фраза ўзнікала як назва альбома у Red Hot Chili Peppers. Нават, я нават паказваў гэты самы. Я прадзяўбаў, так, я закрыў яе. Вось, асноўны сэнс такі, што ёсць такая фраза, але ён кажа неправільна. Правільная фраза let's rock out with our cock out. То бок ён прапускае слова, так? Кім Кіцурагі такі, ты ўсё яшчэ неправільна гэта кажаш. Не, пачакайце, мы кажам let's rock with our cock, і Кім Кіцурагі такі, што? Але ён зразумеў спасылку, што збіраецца зрабіць Гары. Мы такія, я меў на увазе let's rock with our cock out. Кім Кіцурагі, ты ўсё яшчэ неправільна гэта кажаш. Мы, добра, let's rock with our cocks out. Кім Кіцурагі, ужо занадта позна. Галоўны герой так правільна не сказаў яе. І вось тут, з-за таго, што мы не можам гэты самы, з-за таго, што мы не можам зрабіць ніякую нам, ну, па тыпу, гэта дзіўная фраза, якая, тыпу, крутыя хлопцы так кажуць, маладзёжныя такія, прям падлеткавыя, такія прям крутыя адорвы, такія, вау, вечарыніце да раніцы, да самай. Вось такое, чтобы яны сказалі нешта з лаянкай яшчэ, абавязкова з лаянкай было бы файна, але з-за таго, што мы не можам выкарыстаць фразу, ось канкрэтна гэтую фразу, і калі яе перакласці адзін у адзін, яна проста такая, што? І просто далей не зразумела, гэта, ну, як бы не зразумела дыялог. Смешна таму, што нешта пра хуй кажуць, але не зразумела, што за хрень вообще увогуле там, што адбываецца. Вось, і таму, каб гэта выправіць, прасцей узяць, можа быць, нейкую просто цытату гурта, нейкую, у ідэале з лаянкай. Вось, нешта з моцнай энергіяй. Тое, што сказалі бы крутыя хлопцы, ведаеце, вось такія вось крутыя хлопцы з коледжа, там, напрыклад, альбо там з універа, можа, са школы. Вось, і вось гэтая фраза, каб яна была, і вось якая яна будзе, узяць нейкага гурта, неважна якую, вось, неважна для якога пакалення нават, шчыры пофіг, тут хоць якую бы знайсці, і потым яе зламаць. Ну, спачатку знайсці фразу, да якой мы імкнемся, а потым мы можам яе зламаць і зрабіць неправільнай. Вось, то бок неправільна працытаваць. Ось, і потым мы можам дакруціць яе. Таму вось пошук самы галоўны гэта вось гэтай фразы. Пакуль ідэй няма, так, застольная сяброў. А што за застольная сяброў? Я нават не ведаю, што мне шукаць. Просто гурт сябры, ну, як бы, яны, я не ведаю. Як бы трошкі... я нават не ведаю. Просто гэта мне падаецца настолькі, як бы, прям... Калі я меў нешта недастаткова крута, так, вось, згодна. Я бы ўвогуле ждаў штосьці, ну, як бы тут спасылка ўвогуле на 90-е, таму нармальна. Тут увогуле як бы дыска, рок, вось гэта ўсё. Яно шмат чаго, гульня такая, ведаеце, тыпу, не для пакалення Z, разумееце? Вось, і тут я як бы, пакуль ідэй няма, як бы, ну, можа не перабралі не тыя гурты глядзеў, таму што я гляджу са сваёй бурбалкі, а ў мяне, ну, як бы, можа быць абмежаваны густ у беларускай музыцы. Ось, вельмі абмежаваны. Самае галоўнае у беларускамоўнай музыцы, мне падаецца, я вельмі мала слухаю. Я ў асноўным англамоўную слухаю. Нават не абавязкова англамоўная, мне проста неяк я, ну, у іншыя, карацей, у мяне бурбалка зусім іншая. Крутых гуртоў на беларускай не так шмат. Згодны, таму наш выбар вельмі абмежаваны. Вось, і тут варта... Я не думаю, што не абавязкова, каб гэта быў папулярны гурт. Так. І зараз, і шчыра, я нават гатовы на што заўгодна. Проста, што мне амаль на што заўгодна. Мяне цікавіць, па сутнасці, фраза на беларускай, я нават ужо гатовы амаль адмовіцца ад лаянкі, маральна. Хацелася б пакінуць.
Вось. Просто калі бы гэта было штосьці з моцнай энергетыкай, нейкі радок, які можна на беларускай пакінуць адзін у адзін, але потым рабіць у ім памылкі. Ведаеце, вось такое было бы файна. Просто я не жадаю перакладаць беларускага музыкі тэкст з расейскай, калі ён на расійскай пяе. Вось. І потым ламаць гэта яшчэ. Гэта настолькі не туды будзе, мне падаецца, што прям недахоп. Вось. Можа быць крычалка нейкая. Можа быць, давайте, можа быць не гэта самае, не абавязкова з музыкай. Можа быць нейкая крычалка падыдзе нам у такім выпадку. Крычалка тыпу, я не ведаю, просто нейкая крычалка, якую людзі просто будуць ведаць. Мне просто ў галаву такое не прыходзіць. Ну вось не прыходзіць мне. Трэба, круто было бы з музыкай звязаць, таму што гэта было бы пазнавальна. Ось, яшчэ, ведаеце, тыпу, як-небудзь. Вось, калі гэта крутая бы фраза была, яна бы яшчэ да музыкі вяла бы, і ўсё, гэта нахрен мела бы сэнс, яно бы, гэта была бы вельмі крутая адаптацыя. Вось, але пакуль паслухай нейрадзюбель, вітайце. Вітайце. А ён ёсць у мяне тут. А яго не знаходзіць на гэтым самым. А чаму на нейрадзюбеля не вітайце? Ось так. Давайте. Энергетику його передати просто невероятно. Просто А можна просто музику? І глядіти на людей, і це енергетика. А вам не грає, так? То бок я зараз... А, не, грає. І гэта ўсё, што ёсць у мяне, так? У мяне то бок няма просто так гэтага... Блин, мне бы тэкст прям. Таму што гэта нешта не тое. Блин. Вітайце. Нейрадзюбель. Вось гэта яно, так, на хвіліну, гэта не лайв. Вось он лайв 3 хвіліны. Мне бы тэкст. Этот арбітр не арыгінал. Але што мне рабіць? Тыпу, дзе мне яго паслухаць? А, вось гэта. Не? Это Виносить. это тое ж самае. Чант, мне патрэбна дапамога. Лайф арыгінал. А, ну вось. Прийшов на шанс! Вера лишь гроши, покрытым словом, да, поедем больше за свои права. Зараз буде шлях, та добрий, як ніколи, завітаю в хат, нашим роки волі. Прийшов на час, вітайте нас, чай. Прийшов на час, вітайте нас. Прыйшоў наш час, вітайце нас, у прынцыпе, не блага. У прынцыпе, не блага, мы можам гэтым скарыстацца. Дайце-ка яшчэ. Прийшов на час, вітайте нас. Прийшов на час. Мне падабаецца. Я думаю, што прыйшоў наш час, вітайце нас, можна карацей узяць і раскруціць. Я думаю так. А давайте возьмем карацей прыйшоў наш час, вітайце нас.
Волчара, ты это записываешь? Короче, я думаю, что нормально. Я думаю, в принципе, не благо. Может быть, не хапае лайнкі, конечно. Ось. Але хаця бы ёсць пасылачка і ну там адзінае, што дакруціць, як паламаць гэтую фразу. Ось, каб яно выглядала камічна, што неправільна, блін, усё неправільна ўсё мы кажам. Ось. Трэба яшчэ паглядзець па дыялогу, па кантэксту дыялога, але мне падаецца, гэта прям тое, што патрэбна. Яно якраз таки такая заклікаючая па тыпу let's rock out with our cocks out. Вось такое па тыпу нормально, мне падабаецца. Мне падаецца, гэта тое, што патрэбна. Яшчэ б мацюкоў бы туды. Было б файна. Але маем, што маем. Ось. Я зараз закіну. Я не бачу Вулчару ў чаце. Зараз я сам туды закіну. Перакладчыцкую. Так. Прыйшоў наш час. Вітайце нас. Это прыкладна тое, што я шукаў учора. Это, я думаю, яно. Ось, усё, я закінуў перакладчыцкую. Няхай ён там застаецца. Добра, файна. Файна, што ёсць. Так, ну гэта мы трошкі ў бок сышлі. Гэта не зусім прям датычыцца майго дыялога, але гэта прям важная штука. Учора неяк, я по-моему, хвілін, можа, гадзіну прасядзеў, проста розныя трэкі лістаў і глядзеў лірыку, хуценька перачытваў усяго таго, што слухаю. Нідзе такога, блін, заклікаў ніякіх нармальных няма. Так, давайте-ка, слушайте, што. Слухайте, мы зараз возьмем невялічкі перапынак, зробім 5 хвілін, як звычайна. Я паснедаю хуценька. Я вам пастаўлю, як звычайна, рэкламную паўзу, і каб вам сумна не было, зараз музычку так само яшчэ. Ось, няхай музычка будзе у вас. Як мне падаецца, музычка нават трохі занадта высокая, не? Давайте я гучнасць трошкі занізім. Ось, добренька, зараз працягнем, літаральна 5 хвілінак. Не думаю, што прям больш, і пойдем далей.
Вярнуўся. Зараз пакраху буду гарбатку папіваць. Так. Вяртаемся да дыялогу. Я не тое, каб думаю, што мы прям вызначыліся з гэтым варыянтам. Ну, прыйшоў на час, вітайце нас. Я думаю, гэта не прям 100% нейкая рэч. Ну вось, але так што, калі ласка, зноў жа, я кажу для тых, хто ў чаце, для тых, хто на запіс будзе глядзець. Калі ласка, закідвайце. Можа быць, штосьці будзе яшчэ больш трапнае. Вось, гэта ўжо штосьці. Гэта штосьці. Ну, то бок, проста мы выбіраем зараз, літаральна, для мяне выбіраем амаль з адной опцыі. Вось, амаль. У нас, па сутнасці, ёсць две опцыі. Вось, другая не мае ніякай там прям для мяне відавочна нейкай спасылкі, альбо не падобна на песню, ну, то бок, нічога такога прям. Вось. Па тыпу, ідзем у адрыў, нешта такое. Ну, прыкладна, я зараз вам сэнс перадаў. То бок, было бы круто, калі б яна была вось такім вось тыпу, як вершыкам. Let's rock out with our cocks out. Вось такое. Прям было бы кайфова. Выбачаюся. Гара на той жа лакацыі ў рыбацкай вёсцы будзе раўсці The time has come for Tequila Sunset, the end of all things. І прыйшоў час Tequila Sunset, канца ўсяго існага. Ну, так. Гэта гучыць як правільна. І прыйшоў час. Ну, нармальна, і пры гэтым сказ нармальна пабудаваны. А што, чаму... А чаму мы зараз пра гэта гаворым? І фраза «прыйшоў наш час, вітайце нас», быццам рэфрэнам. Ну, як бы окей. Пакінем. Яна, конечно, не задуманая такая спасылка ў арыгінале, але, ў прынцыпе, не блага. Ну, зноў жа, гэта весела, што з'явіўся нейкі рэфрэн, які ўвогуле не задумваўся, але няхай. Браці Коппо. Так, ёсць. Я каханне, якое вядзе да згубы. Вось гэта мы абмяркоўвалі учора. Не, пачакай. Не, пачакай, каханне давяло мне да згубы. Гэта вось мы зрабілі. Усё здарылася праз каханне. Усё, так, гэта нармальна, выправіў. Ёсць у нас проста фраза такая love that did in. І яна, каб вы разумелі, яна пракідваецца скрозь гульню. Некалькі разоў насамрэч у вельмі момантах, калі яно сапраўды мае сэнс. Раз 2 вы запомніце такую фразу, але яна пабудавана так, то бок яе можна было сказаць розным чынам, але яны выкарыстоўваюць для ключовых персонажаў канкрэтна так і пабудаваную фразу. Так што гэтая фраза па сутнасці, ну там уже не вельмі важна, але яна пацверджанне таго, што літаральна гэта праўда. То бок тут пытанне было, хто цябе забіў, і каханне давяло мяне да зубы. І вось гэта потым з'яўляецца ў іншага персонажа. Я не ведаю, чаму я пазбягаю спойлера. Таму што будуць у нас спойлеры. Я бы мог вам просто адразу распавесці. Калі вы баіцеся спойлераў, вам лепей на гэтым стриме нават не сядзець. Ну ось. Тады я буду просто, давайте ўжо раз спойлеры можна. Сам себе дазволіў спойлеры казаць. Гэта самае, гэта кажа Клаасія. Вось тыя, хто памятаюць. Ну вось, калі вы не праходзілі гульню, вам пофіг на спойлеры, то Клаасія гэта кажа, гэта персонаж, які з'яўляецца амаль у самым пачатку. Жанчына, якая была ў стасунках, ну, можна сказаць, у стасунках з павешаным чалам. Бан за спойлер. Ну, вы бачыце, мы як бы перакладам займаемся. Тут як бы ўжо ўсё прям раскрываецца, прям самыя мелкія моманты. Вось, і рэферэнсы нават на самыя мелкія хрені. Так, добра, ідем далей. Так. А ты можаш задаць мне задаць пытанне? Вядома, лоба, я магу задаць пытанне. Чаму ты гэта робіш? Што? Нерухома торопішся ў мой твар. Торопішся ў мае вочы. Чаму ты займаешся
Ты расследуешь мое забойство. Давайте, мне подобається пропанова. Так, куди ми скокнули? Ось. Ось так. Приву. Стоїмо тут. А чому стоїмо тут? Волчара, ти можеш мені потлумачити? Тому що я не розумію, чому воно повинно бути тут стоїмо. Яно ж не призиває його ні до чого. У НРМ ёсць, не працягвай гульню сляпую, рок-н-рол цябе не ўратуе, не працягвай хлусню святую, рок-н-рол цябе не ўратуе. Рок-н-рол цябе не ўратуе, рок-н-рол уратуе сябе. Неяк яна не вельмі прям, не ведаю, яна, у яе няма такога по типу вечарыначнага настрою. Ну, не, дзякую за варыянт. Я просто спрабую зразумець, што мне не цягне ў гэтым. То бок, што чаго не хапае. Я думаю... Так, я зараз просто вулчарны яшчэ каментар прачытаў. Так, пра НРМ. Мне падаецца, тут не хапае моманта вечарыны. Ну, типу, вось такога прям... Нагадываю, нам важно нешта, што сказалі бы крутыя хлопцы, такія вось вечарынкавыя, тусім да раніцы, да самай, там, вось гэта ўсё. Нам патрэбна нешта такое. З такім, і нейкі, ведаеце, у ангельскай ёсць паці-гімн, ну, па тыпу гімн вечарыны, вось такія песні. Штосьці, што ўключаюць на вечарынах і адрываюцца пад гэтую музыку, просто каб яна была, вось. І вось такі нам трек патрэбны, без нейкага такога негатыва, прям абсалютна, прям такі нейкі пазітыўны. Вось мне падаецца, яшчэ прыйшоў наш час, вітайце нас, і гэта яшчэ... У мяне чамусьці, у мяне такое адчуванне было з нейрадзюбелем, вось гэта ад гэтай фразы, я яе па галаве круціў, і ў мяне з'явілася адчуванне, што гэта спасылка ўвогуле на іншы, на верш нейкі, альбо на нейкую песню. Мне нешта чапляецца ў галаве, але я не магу зразумець, чаму я ведаю гэты сказ. Ну, што мне нагадвае. Просто ёсць такая нейкае адчуванне. Але што яму гэта не загадны лад, гэта тыпу стойчы. То бок гэта не загадны лад. У мяне такое адчуванне, што гэта было загадны лад. Тады без праблем. Это з брэменскіх музыкантаў. Ага. Блін, яно тады трохі губляе свой шарм. Блін. Конечно, таксама кажа, што гэта адчуваецца як загадны лад. Ну і ў мяне такое ж адчуванне. Тут два чалавекі так адчула. Стоячы, давайте стоячы. Таму што я адчуваецца як загадны лад тут у сказе. Блин, ну, крацей, ўсё яшчэ закидываеце, калі у вас ёсць ідэі на вось такі... на такую фразу, на референс, які можна запихнуть, то, калі ласка, закидывайте яшчэ. Спрабуем, может быть, что-нибудь выкрутить, потому что там, блин, складана. Не ведаю, што з той фразай рабіць. Шмат за якімі мы можам просто пакінуць референс на арыгінал. То бок, ну... Мы спрабуем захаваць арыгінальныя рэферэнсы, калі іх можна... Ну, так. Прыслоўе, так. Нерухома торопішся ў мой твар, торопішся ў мае вочы, стоячы тут. Чаму ты расследуеш маё забойство?
Тады таксама губляецца аднастайнасць канчаткаў, інк, якія ідуць праз радок. Стаіш. Ну так, таксама маеце рацыю. Я думаю, стаіш і вернем назад, можа быць. Не, давайте так, спачатку вызначымся. Тыпу, спачатку вызначыцеся. Таму што мне глобальна, я не вельмі стойма, не згодны, таму што як загадны лад мне рэжа вуха. Стоячы мне нарм, а стаіш і стаіш таксама. Торопішся стоячы тут. Ну, і па мне так даецца... Але калі ты прачытаў, не так блага і гучыць стоячы. Ну, я не ведаю, можа я так чытаю проста. Ну, а яны адначасовыя. Ну, і ты торопішся і Я не думаю, што гэта прям згубленае нешта, калі ён будзе стоячы альбо стаіш. Не, ведаеце што? Я ўсё ж таки думаю, што standing here ўсё ж таки будзе стаіш. Ўсё ж таки правильно стаіш. Ну, блин, не. Я пакіну стоячы, гэта мне падаецца настолькі не вельмі прям важна. Мы ведаеце, некаторыя мелкія дэталі, яны гэта не змяняе сэнса нічога глобальна, абсалютна. Нават ёсць важныя мелкія дэталі, якія трэба апрацоўваць і на якія шмат патрэбна часу. Гэта не адна з іх. Тут абодва варыянты нармальныя. Лепей над купаруні. Так, лепей свой час патраціць на купаруні, таму што копаруні вось гэты, які ёсць, калі можна было бы прыдумаць нешта на замену яго, таму што мы пакідаем па сутнасці арыгінал. Вось, але і італьянскасць я не ведаю, як гэтую пакіну са словам коп. Ну ладно, коп не абавязкова нават пакінуць, можна штосьці яшчэ, але патрэбна пракінуць, таму што ён Капаланджелу кажа, копу, там кобу мілобу. Копо руні, копо штосьці, і ён шмат гэтага кідае, і калі вы адну штуку пераклалі, і вам падаецца, вы ачмурэнна прыдумалі, вам патрэбна ўсё астатняе падбіць пад тое ж, каб пад адзін корань. Вось, і тут хрен яго зробіш, каб яно гучала як па-чалавечы, а не проста спробай нацягнуць невядома што, невядома што. Вось. Ну ладно, пакуль у нас купаруні... і, дарэчы, руні павінна... Вось гэта, у капаруні павінна другая палова гучаць як імя. Вось гэта раптоўна абрызае вельмі шмат варыянтаў. Таму што руні гэта ёсць імя, так? Яно капаруні спачатку проста як на італьянскі лад, а потым руні як імя выкарыстоўваецца. І вось тут жорстка неяк. Пакінуў... Стоячы. Копавання. Ну вось, тады італьянская знікае. Вось такая. Таму што потым будзе Капаланджела. Нешта такое там, ну тыпу Капаланджела, я не памятаю. Там Капавінчі, ну... Можа, я зараз, давайте, прям, каб не прыдумаць зараз. Вам як рэферэнс было. Копо... І просто копа называю. Копо з вялікай братка копо. Копо лінії. Вось. Ёсць. Вось у гэты бок ідзе. Капа лінії, капаболо. Коподромо. Кополопо. Так, знову Копалопо, Копаланджело, ось оно. Ось такое, разумееце, так? Таму гэта настолькі, блин, прям просто за гэтага слова можна там зламацца нахрен. Вось, пакуль застаецца просто, ну, як, просто прям, ось як ёсць, яно будзе пакідацца. Усе гэтай назвы. Таму што як не прадзяўбаць штосьці, я прям не бачу магчымасці, не пакінуўшы арыгінал. Але у некаторых творах это было бы немагчыма такое пакінуць, але у дыскарізе мы можам сабе такое дазволіць, таму што гульня часта кладзе хер на тое, каб англамоўны гулец мог разразумець, пра што ідзе гаворка.
Яна раптоўна... Там ёсць цэлы дыялог на нямецкай. Просто нахрен на нямецкай. Ёсць дыялог на грэчаскай. Просто нахрен на грэчаскай. Абсалютна, там нават не спроба ідзе нейкая вам нешта патлумачыць. Вы калі носьбіт ангельскай мовы, вы просто нахрен не разумееце, што адбываецца. Вось так працуе гэтая гульня. І яна часта выкарыстоўвае фразы альбо назвы з іншых, ну, яна вельмі інтэрнацыянальная. І таму пакідаць фразы з іншай мовы нават яна нармальна. Але гэта такі дыскарызм. То бок тут мы можам сабе такое дазволіць. Нейкі далёка закапаўся. Угу. Так там прынята очень пэтэйта. Штука якая, зноў жа, нават калі просто пачытаць, не дэпрэсіўненька ли, не? Гэта не то, што ты выключыш на вечарыне і вы ўсе такі хардкор, разумееш? Вы такога не зробіце. Гэта такое, хутчэй, забойца вечарыны, хутчэй песня. По тэксту. Ну, той выключна... Ну, з іншага боку, пачакай, яна ж даволі сумненькая. Яна ж такая, типу, наколькі памятаю, яна такая та-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-та. Это яна? Просто тэкст максімальна неяк. Яно не вечарынкавы тэкст атрымліваецца. А нам патрэбна фраза такая вечарынкавая, прям. Мы фігачым. Нават з пераборам нейкім. З матюкамі, типу, мы зараз як бахнем. Будзе круто зараз. Дом дрыжаць будзе, як мы будзем вечарыніць. Угу. Так, бо ён мне наказаў кіўнуць у бок Кіма. Кіўнуць можна толькі галавой, таму галаву можна прыбраць, згодны. Кіўнуць можна толькі... Так, 2 разы, ну бывае такое. Кіўнуць у бок Кіма. Так, згодны. Ну, уже, лучше пэтэйта, я ўдзячны за прапановы. Накидывай яшчэ. Потому что то, что табе можа падацца слабеньким вариантом, мне можа падацца вельмі моцным вариантом. Мы ніколі не ведаем. Лепей генераваць. Лепей херачыць, карацей. Лепей больш, чым менш. Калі больш, не абавязкова правільна, альбо не, няма правільнага варианта. Тут няма правільнага варианта. Тут ёсць варианты. Ось, просто нейкі можа падабацца больш, які-небудзь менш. Копа пакінуць без перакладу. Так, у нас... Your line suck of shit, копа. Там копа час ад часу з вялікай літары, час часу з маленькай. Я пакіну... з маленькай, таму што тут арыгінала з маленькай. Не, давайте з вялікай. Тады будзе зразумела, што гэта запазычанае слово. Таму што мяне вельмі бянтэжыць, што яно чытаецца сорро.
Вось гэта. Бо калі не ведаць нічога, то ты нават не здагадаешся, што яно на лацінцы напісана. Давайте з вялікай літары. Услівы тыкавала гаўна копу. Ты гэтым займаешся, бо табе больш няма чаго рабіць. Нічога іншага больш няма. Застаўся адзін я. Ось такі дыалог у нас. Блазанскія, блазенскія, блазанавыя вусныя. Блазнаватыя, блазенскія. Так. Блазенские. Заменил на блазенские. Упс. Так. Паглядзім. Нешта набліжаецца, нешта таемнае насоўваецца. Дзівоз з паўночнага захаду. Ён ужо амаль тут. Кожным халодным вясновым подыху ветру, што лашчыць твае далоні. Так. Варыянт іншы перакладу, гэта ты можаш адчуваць яго ў паветры на сваіх руках, у халодным вясновым паветры, што лашчыць твае далоні. Паветры. Яго... Можа быць, проста ты можаш адчуваць яго ў халодным вясновым паветры, што лашыць твае далоні. А, на сваіх руках. Блін, неяк... У кожным я бы прыбраў. Я камбіную. Ты можаш адчуваць яго у холодным вясновым подуху ветру, што лашчыць твае далоні. Вось так. Мне падаецца, яно самае трапнае. Яно не ў кожным. Але з нашага боку, то гэта у нас ідзе дрыжыкі. Дрыжыкі у нас даволі такія. Нешта набліжаецца, нешта таемнае. Насоўваецца дзівоз з паўночнага захаду, ён ужо амаль тут. У кожным халодным вясновым подыху ветру, што лашыць твае далоні. Не, трэба сказаць, што ён не насоўваецца, проста так атрымліваецца, ён насоўваецца ў кожным халодным вясновым подыху, але ты адчуваеш яго. Ты адчуваеш яго проста. Ты адчуваеш яго у кожным халодным подыху ветру, што лашыць твае далоні. Вось так мне падаецца. Яно дастаткова... Ну, дрыжыкі проста яны прям такія, як мастацкія, што ли. Я вось так і зраблю. Трохі скамбінаваў варыянты. Аб'яднаў варыянт. Повторить 11359. Так. І шмат кропів у канцы. 11359. Вось гэта у нас. Блазенскія... Так, быццам бы усміхаюцца. Давайте вось гэта ўсё забяром сабе на усялякі. Бо бывае такое. Так. Clown lips and the course appear to smile. А блазенскія вусны трупа быццам усміхаюцца. Так. І потым дадаткова яшчэ твар павольна паварочваецца перад табой.
Есть? Неправильный протяжник. Есть. Энциклопедия, почекай-ка, что тут? Ненавижу тебя, ты нудный и смердючий. Я нагадую тобі кого-небудь? Так, і ось наш варіант адказу. Дитя, народженное з хваробай Моллера. Арлікінізмом, гэта энциклопедия нам кажа, якое цудом досягнуло дарослага ўзросту. Так, і гэта яшчэ далей, істота з марскіх глыбінь. Не зусім, будь сабой шчыры. Откропі замест кропкі. Не зусім. Ось. Правильно. Мы нормально так идем. Так, может быть... Сколько у нас шансов? Не, мы нормально так. Я думаю, что мы 30 хвилин только обмерковывали ту фразу про Let's Rock Out. Так, пропоную покинуть протяжник. Я нагадаю тебе кого-нибудь? Меня самого. Так, почекайте-ка. Вось яно, трэба галінку зачыніць, каб гэта зразумець. Я нагадываю табе каго-небудзь. Энцыклапедыя можа прамаўчаць, і тады і варыянт будзе. Мяне самога. Мяне самога. У люстэрку ў ванне. У ваннай. Не, пачакайце-ка. У ваннай. Ну, по тыпу. Пачакайце-ка. У ваннай альбо ў ванне? Хто можа мне за гэта патлумачыць? У ваннай. Давайте. Блин, это я вельмі дрэнная ідэя была. Так гугліць, я хрена з 2. Так знайду. Мне падаецца, у ваннай павінна быць. Не? Люстэрку ў ваннай. Я пакуль пакінуў ваннай, нешта мне падказвае, што так правільней будзе. Так. Мяне самога у люстэрку ў ванн. Давайте протяжно. Оп. Ванный покой. Угу. И тогда атрымліваецца, ну, у ваннай. Ён-то ванный покой. Так, мне вот это ванная. У ванне альбо у ванной? Падаецца, у ванной, правильно? Что мне там? Так, мне нешта по працу уже написали. А не рано ли, блин? Мне яшчэ 1,5 гадзіны до гэтага. Давайте я откажу по працу уже. Нехай пишуть. Ванна гэта сосуд. Так, ну, моё тупое пытанне у ваннай альбо у ванне. У ванне гэта сосуд, так? А у ваннай гэта у пакоі. Правильно? Я не тупы? Тут ці ў ваннай, ці ў ванным пакоі, не ў ванне. Ну, у ванной. Ну, короче, все. Вось оно. Мне правильно склоняйте к слову. Тупые пытания такие у меня. Ну, вось, просто я не думаю, что я смогу у словнику нормально... Коли я загуглю ванный покой у тлумачальным неким словнику, там, ну, просто поглядеть, как склоняется. Я не думаю, что я отрымаю то, что я ожидаю. Так. О, провел. Оп. За карбатку свою. Так, далей. Мяне самога ў люстэрку ў ваннай. Ну вось, які разумны хлопчык. Мы з тобой аднаго поля ягады. Хутка ты станеш як я. Працягвай піць і весяліцца. Это пытанне некалькіх тыдняў.
Так. Прапановуем аднаго поля ягады. Ты ды я. Мы аднаго поля ягады. Я песня Мрої. Я рок-музикант, але там нема доброї цитати. Угу. На жаль, на жаль. Ну ось мне там, тут, разумеете, погоня в основном за цитатой такой прям крапной. Мне про прагляд стрыма мне хлусіць, альбо у мяне просто на праглядзе стрыма выглядае так, быццам бы за нолікі трошки вываліваюць сам стрым. То бок, яны абрэзаныя, але я гляджу тут, мне нормально. Дзіўна, не магу зразумець. Ну, нам па сутнасці фраза патрэбная словаў можа, прыкладна вось як let's rock out with your cock out. Не больш. Прям. Больш можна, але незначна, каб гэта не балада была. Гэта як просто кліч і ўсё. Такі. Так, мы с тобой аднаго поля ягады. Давайте. Я не упэўнены, што я жадаю. Мы с тобой аднаго поля ягада. Я думаю, працяжнік не дадаваць, але дадаць мы с тобой, ты ды я. Мы аднаго. Не, давайте. Так, давайте, я заменю. Мы одного поля ягоды, ты да я. Нормально. Мне подобается. Хоть ты станешь зусім як я. Я гэта падтрымліваю толькі таму, што коска прападае. Я не фанат косак. Вы бачыце? Коскі вы бачыце. Я не люблю іх калі іх шмат, но для мяне гэта занадта драматычна, быццам бы сказ парэзаны просто візуальна прям адсечаны кожны раз. Вось, таму я, калі магу пазбавіцца, я лепей пазбаўлюся ад коскі. Просто там слово таксама выпадае тады. Just keep drinking. Просто працягвай піць і весяліцца. Вось. Давайте яшчэ раз перачытаем сказ. Вось які разумны хлопчык. Давайте не, з папярэдніх разаў. Мяне самога у люстэрку ў ваннай, у сэнсе нагадвае. Вось які разумны хлопчык. Мы аднаго поля ягады, ты ды я. Хутка ты станеш зусім як я, зноў як я. Не, я часткова вярну, яно добра гучыць у адным гэтым, але калі я зачытваю, мы з табою аднаго поля ягады. Мы з табою аднаго поля ягады. Давайте вернем, ўсё ж такі. Я зусім як я. Я не жадаю змяняць другую частку, другая частка мне падабаецца. Які там змены былі, так? Мы з табою. Я заменіў, атрымліваецца, мы з табой аднаго. Табой альбо табою. Блин. Згубіў, так, вось оно. Мы з табой аднаго поля ягады. Гэта станеш зусім як я. Просто працягвай піць і весяліцца. Гэта пытанне некалькіх тыдняў. Вось, падабаецца. У кнігі шмат косак. Блин, гэта мой карацей криптонит. Просто инстаправа на лазенку. Давайте. Инстаграм. Пойдем в Инстаграм за ведами. Лазенька — гэта пакой для мыцця. Ванна і настаўніцкая комната на беларускай моўнай глебе немажлівая. Калі шукаць аднаго слова і ўтвараць дэрыват ад лазні, то можа быць толькі лазенька. Не куханька ці даўбенька. Што? Даўбенька?
Ванну продкі ведалі, але аднакаранёвага назову для памяшкання, здаецца, не было. Бытавала паменшае... А гэта не... Я нават не ведаю. Прыбіральня. Можа, у прыбіральні тады? Просто замест гэтага скарыстаць. Ванная і ванны пакой є ў слоўніках, якія могуць быць пытанні. Ну, я не ведаю. Інстаграм, Інстаграм жа мае больш рацыі, чым слоўнік. Ну, альтэрнатывы, які прапануе гэты пост, гэта прыбіральня, туалета і нельга карыстацца тыпу ваннай. Ось такое. Але ёсць у слоўніках. Шчыра, я слоўнікам давяраю трошкі больш. Думаю, што ванная ок. Таму пытаем ванную. Ну, я кажу, типу, можете самі прочитати той же самий пост у інстаграмі, який я тільки що прочитав. Я там хутка його вже прочитав, тому що мені там гости яшчэ, ну, там не гости, а гэта саме. Некие словники старые там спасылаюцца, і што пытанне ёсць. Таму я не ведаю. Я на мой погляд, калі ў словніках ёсць ванная, то якая праблема? В ранішніх дыялогах ніякай прыбіральні не было. Ну, ванная тады. Не, я думаю, я покину ванную. Это самое. Так. Касканит. Ну, я кажу, у меня просто прям... Гэта... Прям разрывае сказ у мяне. Я не ведаю. Можна з тым жа... У мяне коска па адчуваннях такая штука, як і працяжнік. То бок можна... Вось тут, вось, напрыклад, коска замест працяжніка. Гэта для мяне эквівалентна. То бок уявіць сабе, калі б вы паставілі на кожным месцы, дзе стаіць коска, вы паставілі працяжнік бы. І калі у вас сказ, у якім за кожным словом ідзе 4 словы, і паміж перад і пасля кожнага слова гэтых 4 словаў ёсць працяжнік. Уявіць сабе, вось так яно для мяне адчуваецца. Я вось гэта бачу. Ну, я просто перакладаю для тых, хто у кого няма коскафобіі, як у мяне, так? Вось. І каб вы разумелі, вось прыкладна такое адчуванне будзе. І у вас атрымліваецца сказ, у якім шмат працяжнікаў, і вы збіраеце сказ па словах, літаральна. У вас адчуванне, што вы ў пазл нейкі гуляеце, у якім прапушчаныя словы павінны быць. Я пакінула пост выключна дзеля агульнай адукацыі. Ну, не, меркаванне як бы... Я думаю, што нашыя продкі не карысталіся некаторымі словамі, і гэта нармальна. Гэта ок. Продкі малайчынкі. Яны рабілі, што рабілі. Так. Гэта мы выправілі ўжо так. Выправіў. Так, табе млосна? Ванітуе? Ванітуе, ці адчуваюцца болі ў обласці печані? Ці ёсць маленькія чырвоныя лініі на скуры вышэй поясу? Хутчэй пытанні дзён коппо. Гадзіннік цікае, судзячы па печані. Табе так кажа печань, гадзіннік цікае. Табе так кажа печань. Ось, нормально, так, мне падабаецца. Калі быў маленькі, я на яго накінулася агрэсіўная коска. Не, цэлая стая косак, агрэсіўных косак. Яны рабілі вельмі доўгія паўзы, просто бясконцыя паўзы. Я не ведаў, як гэтага пазбегнуць. Так.
Что ты мне нагадываешь? Дитя хворое на арликинизм. Нет, рано за этого выкрутился по линии. Ось оно. Давайте вернем к линии. Потому что мы уже подходим трошки по-іншаму. Яно узгадываецца шмат разоў. Замяніў на капаліні. Так. Чамусьці не могу дадаць каментар на 1.1.5.2.7. Гэта нормально, бывае такое. Таму што гэта хутчэй за ўсё праз інтэрфейс гэтага дадана. Праз GitHub спроба была. Ты мне нікога не нагадваеш. Вядома, нагадваю. Ты просто не хочаш гэта вызнаваць. Нікога ты мне не нагадваеш. Нікога ты мне не нагадваеш. Давайте пачытаем, каб зразумець, як оно спалучаецца з папярэднім. Бля, я мог бы просто скокнуць вышэй. Ось так. Що буде? І оно у нас получається. Дитя народжене... Так, нагадую тобі кого-небудь. Энцыклапедыя можа ўступіць дзіця народжанае з хваробай Моллера, арлікінізмам, але якое цудам дасягнула дарослага ўзросту. Але насамрэч проста пытанне, і энцыклапедыя можа быць прапушчана. Я нагадую табе кого-небудзь. Ты мне нікога не нагадваеш. Нікога ты мне не... Ну тут не вельмі прынцыпова, я не бачу вялікай розніцы, але просто нікога ты мне не нагадваеш, ну, пра мне ж трошкі драматычна. Давайте нікога ты мне не нагадваеш, все ж таки возьму вариант. Это не так, не нейкая прынцыповая рэч. Прапанова нормальная. RF, конечно, Ctrl и Backspace стерты целое слово. Не, ну это... Мне шчыра камбінацыя вось такая зручней. Ну, типу, я пра Shift шмат чаго раблю. То бок, напрыклад, мне патрэбна абраць вось так, ну, Ctrl і слова, так, я так скачу, так? Напрыклад, паміж словамі Ctrl і лева-права. Ctrl-Shift заціскаеш, ты атрымліваеш сабе выдзеленае цэлае слова, і ты можаш так хутка абіраць цэлы сказ без неабходнасці дробна трапляць у нейкую пэўную штуку. Калі мне патрэбна вылучыць цэлы радок і выдаліць радок, я раблю Ctrl, Shift і, напрыклад, Home, калі... О, блин, я не тое націснуў. Не Home. Чакайце-ка. А чаму ён мне... Сапраўды, чаму ён мне ў пачатак крутіў? Ён жа не Home, ён не павінен быў гэта рабіць. Нік дзіўна ён зараз зрабіў. Просто не, пардон, без Ctrl, просто Shift Home, напрыклад. Вось цэлы радок выдзеліў. Вось. Такая вось хрень. Вось гэта мне павымахвацца, вось, калі ласка. Вось што я звычайна раблю. Просто таму што мне гэта... Мне да Backspace трошкі далей цягнуцца. Мне прасцей зрабіць Shift Home, напрыклад, і вызначыць радок, альбо зрабіць Ctrl-Shift. Я, пардон, так, я забыўся, я не так часта выдаляю радкі. Не, я просто, можа, аўтаматычна гэта раблю. Я гэта аўтаматычна раблю, не задумваючыся, і калі я задумваюся на гэтым, я чамусьці Ctrl прыплёў. Ось. Ось. Можна радок абраць, можна слова браць Ctrl-Shift і ўлева, і у вас, па сутнасці, вы не робіце, я не раблю руха дадатковага на Backspace яшчэ, не цягнуць туды. Ну, я на яго цягнусь, але ўжо калі ўсё выбраў, і я ведаю, што я абраў тое, што жадаю. Але, насамрэч, даволі карысная штука. Ты маеш рацыю. Не думаю, што я буду карыстацца, таму што мне ёсць моя замена, як бы. Я ўжо прызвычайна. Ось. Тут як бы такое. Ходкія звычкі. Так. Чаму ты адчуў задавальненне ў момант смерці? У нас там была, калі вы заўважаеце, у вас, ну, вы тыпу заўважаеце ў яго выраз, быццам бы ён быў шчаслівы падчас смерці. Так, ну, штосьці падзіўнае было. Вось. Чаму ты быў, чаму ты адчуў задавальненне ў момант смерці? Ну, я ведаю ўжо чаму. Так. Можа, я вужа душыў? Нормально. Мне падабаецца.
Так, па-першае, табе абавязкова такое гаварыць. Што гэта за дыялект? Так. Гэта міш-мэш копоболо. Ты думаеш, што я месінец, так? Для цябе гэта так, як людзі з месіны размаўляюць. По тыпу месінцы размаўляюць. Міш-мэш гэта назва пэўнага дыялекта ці агульная назва тыпу трасянка. Міш-мэш гэта ў сэнсе, што карацей, зараз я як бы поболу, давайте да гэтага вернемся, дам сабе час трошки паспрабаваць тлумачэнне сабе пакінуць. Думаецца, маецца на ўвазе, што гэта сумесь моваў, але хіба трасянка гэта не пра русабельскую? Не, гэта не міш-мэш. Не ў гэтым сэнсе. Фраза «Maybe I was getting my rocks off». Просто, я не магу згадаць фразы. Гэта дзве фразы, яна дзіўная. По тыпу дзве фразы, якія значаць драчыць, так? Але ў той жа момант яны як бы пераблытаныя. То бок дзве фразы і два аналагічных по тыпу эўфемізма на драчыць, яны атрымліваюцца перамешаны паміж сабой. І ў выніку дзіўная як бы камбінацыя атрымліваецца, так? І можна ў прынцыпе як бы калі ты чытаеш, ты разумееш, што гэта пра што гаворка ў любым выпадку на ангельскай. Пры гэтым можа ты нават я не магу згадаць, што пра што гаворка ідзе. Ну я не магу згадаць дзве фразы нават гэтыя, але атрымліваецца вось такая мешаніна. Вось. І гэта самае. І мы задаем яму пытанне потым. Па-першае, табе абавязкова такое гаварыць. Што гэта за дыялект? То бок гэта дзіўная камбінацыя словаў, якая вызывае дысананс трохі ў галоўнага героя. Вось. І ён потым гэты труп тлумачыць. Гэта міш-мэш, ну тыпу з мяшанка. Ты думаеш, я месінец, так? На твою думку, менавіта так размаўляюць людзі з месіны. І вось тут мне чат, мне зноў патрэбна ваша дапамога, накідайце мне, калі ласка, эўфемізмаў на драчыць. Мне патрэбна. Мне патрэбна тэрмінова фраза пра дрочку. Давайте. Так, думаешь, я месінец, так. Без гэтага. А месіна у нас, я полезу ў гласарык у нас, таму што, можа быць, на гэта ёсць гэта ўжо. Можа быць, правілы гульні змяніліся. Лахмаціць вужа, ага, неблага. І мне нешта яшчэ, што можна... Давай, накідвай. Яшчэ больш, мне патрэбна больш. Потым прыдумам, які міш-мэш гэта зрабіць. Трэба яшчэ прыдумаць, як мяшанку. Я думаю, міш-мэш заменіць проста на мяшанку. Гэта мяшанка. Ну, тыпу, што мяшанка слова. Так, па-па-па-па-пам. Дзе? Я хацеў пра месінцу паглядзець пакуль вы накідуеце мне варыянты. Акрамя адсылак да змею нічога не прыходзіць у галаву. Мне нешта патрэбна не пра змея. Ну, вуж лысы. Тут проста вуж лысы. Яно проста ўсё гучыць так, быццам бы гэта так, як бы, калі я прыметнік дадам да гэтага самага. Якую бы камбінацыю я не там лахмаціць вужа, по тыпу душыць вужа, там, душыць лысага. Я калі гэта пачну сумяшчаць, яно ўсё роўно гучыць так, быццам бы яно так і павінна быць. Лахмаціць вужа. У сэнсе по тыпу... Усё. Не, просто лахмаціць лысага таксама гучыць як дзіўная хрень, разумееш? Ну, ці рабіць вужа, ці рабіць лысага таксама працуе. Ведаеце, мне патрэбна, каб фраза не зусім працавала. Яна ў ангельскай зламаная. Яна гучыць як па тыпу скідваць свае каменьчыкі. Але гэта, ну, не.
Ты можаш скінуць па тыпу, ну там не памятаю, блин, мне вось не прыходзіць у ангельскай, што дакладна мелася на ўвазе, але я спадзяюся, я нармальна патлумачыў як бы кантэкст. Месін, давайте вось так будем. Месін. Няўжо. Рэспубліка Месіна. Месінец. Так, Весперац, так. Веспер Месіна. Месінец Месінскі. Так, Месінец, так, усё нормально, нормально. Тут в порядку. Ты думаешь, я Месінец? Я додал слово «что». Думаю, что я Месінец, так? Душить гусака. І вось зноў жа, яна не гучыць так, быццам бы яна паламаная фраза. Но мы можем нешта гэткае... давайте подумаем, неяк патрэбу перагарнуць. Тыпу, каб атрымалася по тыпу... Давайте, можа, зламаем просто прям наўмысна, тыпу, лысіць ганца, я не ведаю такое, по тыпу, як ганяць лысага, толькі лысіць ганца. Вось такое. Вужыць лахматага. Ну, вось, разумееце. Гусіць душака. Ну, я не ведаю. Нешта пра Маню Кулакову было. Блин. Слухай, ты неяк там... У мяне настолькі... У мяне ўспамін... Мне няма ўспаміна, у мяне ёсць адчуванне, што ў мяне быў такі ўспамін. Ведаеш, настолькі слаба ў мяне, як неяк сувязі. Я не кантачуся зараз, абсалютна. Пра Маню Кулакову нешта было. Калісьці, дзесьці. Можа, адзін раз я чуў. Давайте реально зламаем фразу просто. І ўсё. Давайте про вужа, карацей. Але, блин, вужить лысага. Не, по типу. Ну, ганец же есть слово, правильно? Давайте, может быть, ну, слово лысить нема, так? Есть слово лысить? Ну, в смысле, что? Облысять когось. Ну, логично ж, правильно? Я иду у самые логичные речи. Лысить. Ёсць слово лысить. Робить кого-нибудь что-нибудь лысым. Лысить гонца. Душить трохвокага чарвя. Цікава. Потому что гэта гучыць неправильно. Вось у тым-то і сэнс, што яго столькі вачэй не будзе. Так. Ён павінен быць аднавокім. Вось. Давайте чат. Зараз будзе галасавалка. Лысіць ганца альбо душыць трохвокага чарвя. Калі у вас ёсць яшчэ ідэі, накідавайце, мы зробім галасавалку. Ці лепш трохвокага. Без розніцы. Ну, канцэпт. Тут хутчэй канцэпт. Потым дамовімся трохвокі альбо чатырохвокі. Але гэта не мешаніна тады атрымліваецца. Вось у чым праблема. Ну, чым ты паншкарыка, так. Вуглы абціраць, а пацука ганяць. Пацука ганяць. Вось, можна яшчэ. Яно гучыць быццам бы... так, быццам бы так, але не так. Пацука ганяў. А дзе галасавалка? Давайте. Не, галасавалку я пакуль не закінуў. Зараз будзе. Просто прымаю пакуль варыянты.
Мне пакуль падабаецца, давайте 3 варыянты будзем. Так, мне патрэбна зараз чатку сабе адчыніць на іншым, таму што ў адным месцы ў мяне гэта... Так. Я... Выбіраем. Зараз. Што выбіраем? Які там быў... Лысіць ганца. Гэта прям міш-мэш будзе, то бок тое ж самае, што зрабіў гэта самае. Ну, па тыпу, пераставіў, я хаця бы паспрабаваў міш-мэш, так. Так, я тлумачу пра лысіць ганца. Потым у нас ёсць чатырохвокага, ганяць там чатырохвокага чарвя. Душыць там. Душыць чатырохвокага чарвя. Там я не памяшчаецца, таму вы бачыце, ну, не дазваляю больш. Так, і у нас яшчэ лупіць пацука. Я пакуль ганяць пацука. Пацука ганяць. Ну, по типу, давайте пацука ганяць. Я... Пацука ганяць. Таму ж таксама гучыць як неправільна. Я дам 5 хвілінак. Ну, з пацуком мы... Я просто разумею. Мне падабаецца, што гэта пацук, то гэта не тое, што звычайна кажуць. Таму зчапляемся за пацука пакуль. Закидываем. Оп. Слово смешно. Слово смешно. Ну, неблагая мотивация такая. Ось. Голосовалка пайшла. У вас есть 5 хвілінак, каб браць цудоўны варыянт. Што же сказаў труп? У гэты наш дарагі наш нябожчык. Лысіць пацука. Патучыць лысага. Што цікава, так-то гэта тэорыя Гаррі наконт таго, гэта ж, каб вы разумелі, размова з нябожчыкам, гэта па сутнасці, вось канкрэтна гэтая частка, гэта ўсё роўна фантазія Гаррі. Гэта тое, што Гаррі сам сабе прыдумвае і сам сабе адказвае на гэтыя пытанні. І мне падабаецца, калі ўжо ведаеш гульню, наколькі насамрэч гэта размова, яна не дае табе адказаў, але яна дае табе адказы. Типу, гэта па сутнасці версіі Гаррі і версіі Гаррі, куды ён страляе, ён не так далёка як бы трапляе. Это прям усё мае сэнс. Мне вельмі падабаецца гэта. Гульня, ведаеце, я ўжо казаў учора на стрыме, што калі я праходзіў, то у яе ёсць момант у сярэдзіне, калі яна падправісае, таму што вам як гульцу, вам можа не пашчасціць у гульне, і вы прайшлі такім чынам, што ў сярэдзіне вам яна правісае. Вось, і я рабіў некалькі праходжанняў, і я якраз 2-3 разы рабіў прыкладна адно і тое ж, і яна для мяне правісала ў сярэдзіне. Вось, але вам можа пашчасціць, і у вас увогуле ніколі правісонаў не будзе ў гульне, такіх вось тыпу сюжэтных. Вам просто падаецца, вы не адкрываеце ніводнай важнай таямніцы, у вас толькі накапліваецца праблемаў, а яны не вырашаюцца. Некаторыя з іх могуць і не вырашыцца да канца гульні, так-то, калі вы залежыць ад таго, што вы робіце. Але ўсё ж такі няма нейкага моманту перабівачкі ў сярэдзіне гульні, каб вам было адчуванне таго, што вы раскрылі нейкую таямніцу, і потым вы ідзеце далей. Вось, і гэтую гісторыю, я думаю, што можна было бы трошкі пабудаваць па-іншаму, каб гэта зладзіць. Але ў той жа момант, усё, што вы робіце ў гульне, яно ўсё звязана, ўсё разам звязана. Калі вам падаецца, што вы робіце неважныя рэчы ў гульне, яны важныя. І гэта круто. Але гэта становіцца зразумелым толькі постфактум, ужо калі вы прайшлі яе. Гэта круто. Яна ўсё яшчэ, эта гульня ўсё яшчэ працягвае, я прайшоў яе не так даўно, адносна. Там мне пару тыдняў назад атрымліваецца. Тыдзень, 2,5, 1,5, не ведаю. Час прайшоў ужо. Але я ўсё яшчэ працягваю яе спалучаць у галаве, гэта круто. Там тады можна лысіць рудога. Я табе дазваляю, так, Каўчпа, ты там можаш. Гэта самае. Можна лысіць і рудога. Таксама, гэта быў бы неблагі варыянт, на жаль, мы ўжо запусцілі галасавалку.
Ось, зараз паглядзім, што ў нас будзе, і будзем думаць. Мне правісала ў той момант, калі мы шукаем Рубі. У мяне, вось, у цябе правісла ў гэты момант, а ў мяне правісла перад гэтым, таму што калі я пайшоў шукаць Рубі, у мяне я ўжо ведаў, ну, гэта мне была адзіная рэч, якую можна было рабіць у гульне, гэта шукаць Рубі. Мне больш нічога не здавалася ў гульне рабіць, абсалютна. Гэта усе квесты ў гэты момант былі выкананы. Я нават антэну запусціў. І я толькі потым пайшоў, пагаварыў з Тітусам і з Класье, і гэта прывяло мяне да Рубі. Ну, вось такое. Не правіс... Так, вось, лысіць рудага пацука. Угу. Трэба пагаварыць з дрыжыкамі лясцяныя, але праверка праваліваецца. Угу. Гэты момант так. Ну, зноў жа, гэта залежыць ад таго, на што ты націскаў. У мяне ў гэты момант прям мне спадабалася, што мне засталося. Мне стала кайфово ў той момант, калі ў мяне стала менш квестаў. Я ўжо казаў, у мяне ў Baldur's Gate 3, напрыклад, такая ж праблема. У 3-м акце мне занадта шмат чаго рабіць. І мяне гэта вельмі дэматывуе, калі ў мяне мільён спраў, і ніводная з іх неяк не завяршаецца нейкім адкрыццём, якое вяло бы мяне далей. Вось прям адкрыццём нейкім. Такое, вау, я даведаўся нешта крутое. Вось. І тады складана перадолець і пайсці далей. Вось гэты момант, калі калі атрымаць сабе нейкую таямніцу прям раскрыць, то прям кайфова далей пачынаецца. Яшчэ не позна прапанаваць гэтыя самыя эфемізмы. Ну, я скажу, што ў нас не тое, каб шмат нагаласавана. У нас, па сутнасці, 4 галасы ўсяго адданы. І 2 з іх на лысіць ганца, таму я не думаю, што гэта рэпрэзентатыўна, таму закідваем яшчэ. Давай, фігач. Давесці лысага да слёз. Выклікаць джина. Паліраваць шалом. Граць на скрыпцы на адной струне. На струне. Мяняць аліву. Вось гэта цікава, я прям нечакана. Песціць дельфіна. Ціснуць руку хот-догу. Праць уручную. Прыкласці падазронага. Гэта дзіўна, ладно. Гуляць 5 на 1. Ось гэта ўвогуле 5 на... 5 на 1, ўсё зразумеў. Гэта прям шмырэнна. Гэта кайфова. Так, мне падабаецца. Давайте... Просто, так, выклікаў джина. Просто яны працуюць, так, выклікаў... Я зараз спрабую міш-мэш зрабіць гэтага. Нейкія. Можна зрабіць 2 міш-мэшы. Гэта адзін з іх будзе, гэта мы бяром 2 выразы, якія вельмі добра пазнаюцца, калі нават іх сумясціць, але яны не маюць сэнсу, калі іх ты сумяшчаеш. Альбо сумяшчаць, перастаўляць першую частку слова паміж сабой. То бок мы бяром, вось як там гэтага самага лысіць ганца. Вось, калі ён працуе, міш-мэш працуе нават унутры выраза, і вы можете пазнаць яго. Што бы вы не рабілі. То бок, ну, просто ён прям перад вами. Вам не патрэбна дадатковы нейкія веды цягнуць звонку. Таму што не ўсе могуць ведаць 2 фразы адначасова, з якіх вы міш-мэш зладзілі. Гэта, як вы зразумелі, гэта інтэлектуальная гульня, яна прымушае вас падумаць час ад часу, прям падумаць. Так што такія рэчы неяк пазначаць, каб потым, калі пераклад будзе падыходзіць да канчатку яшчэ вярнуцца, можна нават нейкія брейнштормы строіць сярод перакладчыкаў. Я скажу, што такога шмат тады, занадта шмат нават будзе Бурбай. Спрэчных момантаў іх хапае, яны ўсе. Я бы сказаў, што варта, мы выдзяляем, калі... Зараз я покажу. У нас ёсць задачки, мелкія задачы, калі вось так, вось дукосі, напрыклад, так, мелкае ўпраўленне 8-га дыялогу, выправіць апісанне думкі, вось гэта, праверыць звароты драмы. Ёсць такія тыя самыя дыялогі, ну, змены ў галоўным меню, там, бла-бла, выправіць фішынг на рыбацкае, ну, вось такое, дадаць грэчаскія літары, там, не хапае у нас грэчаскіх літараў файл з усімі літарамі. У тэкстуры ўзяць усё, абразаецца пару пікселяў. Відаць, такія... Пераназваць маторыку на рухавасць, усё яшчэ вісіць, блін. Дарэчы, павінна быць выпраўлена. Ёсць там у нас ужо змены. Ёсць у нас такія мелкія штукі, якія варта разрабіць. Дарэчы, што гэта нас узначае? Гэта у нас ён ужо прайшоў. Праверыць пунктуацыю апрацаваных дыялогаў. Але ж ён ужо замержаны, так?
Не, ён open. Блин, кому-нибудь трэба гэта паглядзець. Ладно, выбачце ў мяне просто гэта выключаюся. Дык вось, у нас мы ствараем задачы, калі гэта літаральна патрэбна зрабіць. А калі гэта пад пытаннем, ці патрэбна гэта рабіць, я бы лепей пакідаў проста як ёсць. І калі ўжо па сутнасці на плейтэсце, ну, гуляць і праходзіць, правяраць, калі ўжо мы скажам, тыпу, версія 1.0 гатова, далей ідзе проста паліроўка максімум нейкіх выразаў, якія спрэчныя, так? То бок ён па сутнасці гатовы пераклад, так? Але дзесьці можа быць не ідэальная, больш трапную фразу можна знайсці, вось такое, ведаеце? Але гэта настолькі вышэй за версію 1.0, якая, ну, па тыпу стаіць перад намі, што я бы яе пакінуў на плейтэст, і калі гэта кагосьці зачапляе, што хтосьці такі, блін, гэта не так працуе. Альбо, ё-маё, яно магло быць лепей, так? Вось там мы можам падумаць і дадаць задачкі. Гэта, мне падаецца, на версію, ну, вышэй за версію 0.1. 1.0, выбачаюся. Вось. І я бы пакуль нават на гэта не замарочваўся, таму што аб'ём і працы і так вялікі. Калі вы можете зразумець, так? Чаму я кажу, што гэта не важна? Таму што, глядзіце, мы апрацавалі, можа быць, дыялогаў, ну, 15, скажем. Ну, я так, можа быць 15, можа быць больш, так? Прыкладна мы гэтым дыяпазоне. Гэтых файлаў дыялогаў 578. Так? 172. Вось мы тут. Я разумею, што мы зараз бяром самыя здаравенныя дыялогі, то бок, напрыклад, размова з тым жа нябожчыкам адзін з самых вялікіх у гульне. Але ёсць яшчэ, можа, дыялогаў 10 усяго такіх у гульне. Ну, вось прыкладна такога памеру, дыялогаў 10, можа быць 12 у гульне. Вось астатнія паменш, але яны паменш могуць быць не 14 тысяч, а там 7-8 тысяч. 5 тысяч яны могуць быць. Некаторыя з іх зусім каротенькія ёсць. Вось, але такіх менш, як бы, і іх вялікая колькасць дыялогаў, і таму прыходзіцца абіраць прыярытэты. Інакш мы будзем бясконца гэта рабіць. Просто бясконца. А яно і так шмат, да храна просто, да халеры прям. Гіганцкая колькасць усяго, і таму трэба, калі такі аб'ём працы стаіць перад табою, ты павінен просто абраць прыярытэт. Таму што трэба рабіць тое, што будзе прынясе за кароткі час больш карысці. І самае карыснае ў нашым выпадку не абіранне кожнай фразы. Зараз мы, дарэчы, на стрыме даволі шмат чаго размаўляем. Тое, што я бы, калі правяраў, я просто не рабіў нават, ну, не замарочваўся. Вось. Але гэта цікава, просто мне падабаецца гэта рабіць з вамі чат. Вось таму я гэта раблю. Але глобальна мы, ну, такая задача стаіць прайсціся ўсе дыялогі і зладзіць іх, каб яны супадалі хаця бы, таму што некаторыя рэплікі просто немагчыма чытаць. І гэту гульню прям складана адолець, нават якасць, як бы, перакладу, пытанне нават, ну, хацелася б нейкую пэўную якасць выдаць, і мне падаецца, мы выдаем якасць значна вышэй, чым я разлічваў, калі пачынаў гэта. Я разлічваў на значна больш нізкую якасць. І зараз яна вельмі высокая для мяне. Ну, тыпу, для мае чаканні значна ніжэй. Вось. І гэта вельмі круто тое, што мы робім. Але спрэчныя фразы мы ўзялі нейкую і паехалі далей. Давайте яшчэ выкакаць Джека Дэніелса. Джека Дэніелса мы не можам спасылку рабіць, таму што гэта спасылка на рэальны сусвет, на жаль. Тут ёсць спасылкі на рэальны сусвет, але мы дазваляем сабе толькі тыя, якія робяць сама гульня. У астатнім не, мы не прыдумваем сваіх спасылак на рэальны сусвет, толькі калі ёсць спасылка ўжо існуе нейкая на рэальны сусвет. Мы можам адаптаваць яе, не, конечно, з гэтым круціць, але чацвёртую сцяну мы не прабіваем, калі, ну, наш сусвет мы не прабіваем сцяну, калі гульня сама гэта робіць. А гульня гэта робіць часта. Так, у гласараку аркушу дыялогі, а складаныя моманты можна пазначаць. Выклікаць Tequila Sunrise. Там Tequila Sunset, але я зрабіў. Не, мы не будзем... Гэта ж спойлер для гульні, ты як бы не можаш гэта атрымаць тут. Жарты жартамі, але такія рэчы я не могу рабіць, таму што гэта спойлер да гульні. Ты можаш не зразумець, адкуль гэта ўзялося. Ты ў гэты момант мог яшчэ не ведаць пра Tequila Sunset нічога. Ось, Tequila Sunset з'яўляецца на трэці дзень у лепшым выпадку. Ну, не ў лепшым выпадку. У лепшым выпадку вы можете хаця бы здагадвацца аб гэтым. Альбо у вас можа ў галаве блізка нешта да гэтага з'яўляцца. Так, у нас былі гэтыя дыялогі. Вось, тут ёсць дыялогі і нейкія па тыпу такія штукі. Я не думаю, што гэта прям складаная рэч.
Таму я не думаю, што гэта прям варта сюды заносіць, там больш складаныя рэчы ляжаць у дыалогах. Давайте. Я не ведаю. Я пакіну лысіць ганца, таму што яна працуе нават без ведаў дадатковага. Можа я лысіць. Можа я лысю ганца? Па-першае, табе абавязкова такое гаварыць. Што гэта за дыялект? Гэта мяшанка по поболу. Ты думаеш, што я месінец, так? На твою думку менавіта так размаўляю, на твою думку менавіта так размаўляюць людзі з Месіны. Просто творча. Я разумею, Пурбай. Але я думаю, што гэта пытанне канкрэтна. Вось 1.0 у нас ёсць, і мы такія, па-першае, выдохнулі, таму што гэта капец колькі працы прапрацавана было і дагэтуль. Павіншавалі сябе, таму што мы малайчынкі вялікія, і мы зрабілі гэта. І гэта па сутнасці гатовая гульня. Нават калі дзесьці ёсць не самыя ўдалыя адаптацыі, гэта ўжо, ведаеце, пачынаецца пытанне густу. І мы хоць і спрабуем зрабіць адразу, каб мы не вярталіся да папярэдніх. Мы робім з падыходам, што на гэты дыялог мы ўжо вяртацца не будзем. То бок мы яго зрабілі, усё, яно так, мы толькі калі прям мелкі нейкі ўпраўленне будзем рабіць, альбо прям тэрмін мы зразумелі, што мы нейкі каламбур, які цягнецца там праз усю гульню, то там ёсць такія спасылкі, якая з'яўляецца толькі ў першай, трэцяй гульні і ў самым канцы. Там ёсць спасылкі такія, якія хрен здагадаешся з кантэкста дыялога, прям нават калі ты будзеш, толькі ты павінен прайсці такім шляхам гульню, каб зразумець гэтую спасылку. Таму што, і у мяне такая была ў маім праходжанні, яна ў самым канцы выскачыла, таму што я так рабіў. Я абіраў пэўныя рэчы, і яна спасылалася на маё праходжанне гульня канкрэтна. І яна бы просто не зразумела, пра што гаворка, калі ты просто чытаеш дыалог. Ось такі рэчы мы, можа быць, будзем управляць. Але я таксама думаю, што гэта з такога апошняга, нават ужо можа быць версія, калі мы такога не заўважым, то гэта версія 1.0, і потым мы, можа быць, такія штукі будзем паліраваць. Пытанне можа быць, таму што я стаўлю мэту дабрацца як мага далей. Это можа быць нават, мы не ведаю, што-небудзь можа здарыцца, і потым я не змагу працягваць гэты пераклад. Але пераклад, каб вы разумелі, ён у агульным доступе ёсць. Вось тут я разумею, што гэта па тыпу, ён даступны. Вы можете забраць і спампаваць яго сабе. Вы можете займацца, у вас все гэтыя файлы будуць даступны. Для тых, хто ведае, як карыстацца гітхабам, вы разумееце, што вы можете, гэта публічны рэпазіторый, вы можете яго сабе сцягнуць, забэкапіць куды-небудзь. Альбо пачаць паралельна рабіць свой пераклад ад нашага. Я не лічу гэта праблемай. Я хутчэй, калі з намі нешта здарыцца, спадзяюся, што не, але уявіце сабе, я бы жадаў, каб гэта праца была скончана. Разумееце? І гэта не абавязкова буду я. Я жадаю, каб Disco Elysium існаваў на беларускай. Ён ужо існуе. Я жадаю, каб ён быў прапрацаваны. Ось. А ці існуе ў гэтым сусвеце група выспаў накшталт Гаваяў. Падзеі гульні адбываюцца на архіпелагу ўвогуле. Вось. У гэтым сусвеце у мяне нават, давайте, можа, загуглю. Map of Disco Elysium. Давайте мапу Disco Elysium. Map of Disco Elysium. World. Ось гэтая мапа. Яна, ў прынцыпе, зараз я ось так і адчыніць у новым вокладцы. Глядзіце, гэта сусвет Disco Elysium. Усе падзеі абсалютна ўсёй гульні адбываюцца ў горадзе Рывашоле і ў маленькім квартальчыку яго. У маленькім квартальчыку. Гэта сусвет. Тое, што вы бачыце, гэта не кантыненты перад вамі, гэта кавалкі сусвета. Увесь сусвет разбіты на ісолы. Вось гэтыя кавалкі рэальнасці, матэрыі, яны з'яўляюцца ісоламі. І паміж імі можна падарожнічаць. Вось, ляцець на аэрастатыках альбо ехаць, калі гэта выспа дазваляе там пераязджаць. Там яны кажуць пра дарогі, праз цьмянасць. Вось. І падарожнічаць можна, гэта магчыма, і сусвет прыкладна так і выглядае. Усё гэта, па сутнасці, прыдуманыя як бы кшталты кантынентаў, яны не абавязкова так выглядаюць. То бок гэта проста
прыдумкі фанатаў, гэта не прям по тыпу канон. Няма мапы сусвету, сапраўднай мапы сусвету, але прыкладна так яна будзе выглядаць. І Рывашоль, па сутнасці, гэта ён знаходзіцца на выспе, але памер гэтай выспы таксама не удакладняецца. То бок ёсць нейкая выспа, якая зараз знаходзіцца пад кантролем Морал Інтэрна. Так? І вось на гэтай даволі вялікай выспе знаходзіцца Рывашоль. Месцазнаходжанне і памеры, як вы разумееце, яны неадпаведныя, яны проста ёсць. Сама інсулінская ісола, на якой адбываюцца падзеі гульні, цэнтральная ісола, цэнтр сусвета, як можна яны называюць яе, яна ў памерах як палова нашага зямнога шару. І гэта проста набор маленькіх высп. Гэта ўсё гіганцкі акіян, інсулінская ісола, на якой няма кантынента. На ёсць толькі выспы. І гэтыя выспы раскіданы па гіганцкаму архіпелагу са сваімі краінамі. Ну, архіпелагі гэта краіны. Вось, напрыклад, Фес а-ля Меа. Вось такое. Вось такая вось прыкладная сітуацыя. Так што так, ёсць архіпелагі, яны існуюць, і інсулінская ісола поўнасцю зроблена з гэтых вось якраз такі маленькіх вось архіпелагаў. Вось мы тут. В этом сусвете. Вось нават прапанова, я говорю мяшанкай. Гэта мяшанка копаболу. Толькі гэта не гэта самае. Не суржык, гэта не пра сумесь моваў, гэта так, гэта мешаніна выраза. Это мешанина мяшанка выраза про дрочку. Выправіў эўфемізм. Як он пишется? Эўфемізм. Давайте, не важно. Я надо сказать помылкой хранзим. Это не важно зараз. На вышэй, тады яна перастае мець сэнс, перастае мець сэнс. Так. Давайте, не абавязкова гэта сама. Мець сэнс і фразы злучаюцца. Добра, ёсць. Разобраліся. Так. Узорачка з, а не. Так. Маеш рацыю. Я нават не памятаю, што азначае месіна. Так. Не, я дакладна не з месіны, так? Мне знато... Так, тут слово «волосы». У мяне валасы занадта светлага адцення. Даверся свайму ўнутранаму расісту. Выправіў. Даверимся. Так, даверся свайму ўнутранаму расісту. Ты што, яшчэ і расіст цяпер? Табе так здаецца. Ты думаешь, што я быў расістам за гэтай купы гною ў ваенных ботах і татуіроўках? Гэта называецца профайлінг. Ну, нехай профайлінг будзе так. Я заўсёды давяраю свайму, можа быць. Свайму і мне. Свайму ўнутранаму расісту, ён дапамагае мне ўдасканаліць карціну. Ага, вядомыя расісты. Раз у мяне сапраўдны целасклад, вайскоўцы і татуіроўкі. Гэта называецца профайлінг. Добра, яно впадае. Праўда? З месіны, значыць? Не, мае валасы занадта светлага колеру. Бровы таксама. Даверся ўнутранаму расісту. Ось, trust your inner racist. Яно вышэй. Даверся свайму ўнутранаму расісту. Повторыць апошні сказ. Ёсць. Повторыць. Так, значит, ты адчуваў сексуальнае ўзбуджэнне падчас павешання. Так.
А дефіс у нас это протяжник, правильно? Правильно. Значиться, коска. Ты відчував сексуальне узбудження. Подчас повешення? Подчас повешення і так нормально. Мені подається подчас і ок. Эшен Винг, твой комментарий, переласочка, коли есть что додать. Во, калі трошки перерабіць, то яшчэ один эвфемізм. Маляваць мапу Free State of Semenins. Не ведаю, як вы адаптуеце гэтую назву. Часці мне падаецца, не проста так гэта дзяржава так называецца. Справа ў том, што яны там сямяніцы ў нас, як утвараюцца гэты самыя назвы, вось гэта ўсё адаптуецца. І я думаю, Элізіуме будзе. Меск. Сямяніц. Не, я разумею, мы гэтага рабіць не будзем, можа, але просто ўжо раз мы пайшлі ў гэта, то давай. Тамара, Сеоль, Ильмара, Лильмара. Ильмара? Так, ладно, я нават не лазил. Ильмарат, Ильмара. Ага, добра. Ильмара нават. Яна, по-моему, ангельскай будзе Ильмара. Угу. Блин, я не бачу нешта. Чаму няма? Не павінна быць. Сямяніц. А, вось. Сямянійскія выспы. Сямяніец. Ось. Не, я як бы... Ёсць варыянт, але гэта дзякуй за гэта самае, за варыянт. Я просто мішмэшы складана з такіх рабіць. Але круты, яны круты варыянт. Что конкретно до меня ты хочешь почуть? Типа, ходжуся я з тым, што каб не змяняць радочак. Я не разумею просто, чаму конкретно гэтую частку управляць. Мне падаецца, яна нармальна і так. Ну, я разумею, што гэта прапанова. Просто раней прапановы былі там, дзе рэальна спрэчныя. Я бы хутчэй узяў прапанову, а тут яно не... Ну, типу, я і так ок. Коцкі толькі не хапала. Значыцца, ты адчуваў сексуальнае узбуджэнне падчас павешання. Зноў жа, у мяне коска. Я, типу, калі можна падбегнуць коскі, я падбегну коскі. Я тады дадаў коску, пакінуў астатнія, як ёсць. Калі не, можна не змяніць. Окей, не буду. Так, а дзе радок? Быццам нейкі выпадковы перанос радка з'явіўся. Так, каб ён нам не паламаў нічога. Ён нічога не паламае, перанос радка. Але ён можа зламаць, ён каментары ніжэй можа перасунуць. Я гэты пропуск прыбяру, ён нічога дрэннага не робіць, але каменты, блин, паляцяць. Ён нічога не зламае, акрамя каментароў. Ніжэй. Яны прывязаныя да нумару радка. Я пакіну так. Я ўсё ж таки прыбяру яго. І ок, там паглядзім. Капітан Коподромо. Капітан Коподромо. Вось так мы робім. Гэта занадта складаны эвфемізм. Патрабуе ведаць лорды, яшчэ і змяняць складана. Так, так. Гэта не настолькі... Там не такая глыбокая спасылка ў арыгінале. Таму... Яна, па сутнасці, тое, што чытач на ангельскай будзе ведаць. Ён будзе ведаць два эвфемізма. Ён разлічаны на тое, што чытач ведае два эвфемізма і не можа іх... Ён для яго дзіўна гучыць, таму што так не кажуць. Типу, вось на гэтым пабудаваныя як бы увесь... Гэта нават не жарт, ён вельмі сумны такі. І трохі спойлер, насамрэч, такой. Да яго смерці гэтага персонажа. Ось, таму што ў яго ёсць гэты момант. Пры гэтым задавальненне можна не пазначыць. Ну, не пазнаць. Калі ты гэта праверку патрэбна прайсці ўнутраных адчуванняў, каб заўважыць тое, што труп быў у задавальненні падчас смерці.
Гэта яшчэ такая типу прям падказка на падзеі далей. Так, капітан Коподромо. Зрабіў. Коподромо. Добрый день, Мітай Гурый. Ты пропустил голосование за эуфемизмы на дорожку. Так. У выпадках са шматку робім, як тут звычайна новы сказ пачынаецца з вялікай літары. Звычайна. Давайте просто зарэгінуемся на арыгінал. Згодны. Але і у арыгінале гэта, таму што ангельскай таксама ты павінен з вялікай літары пачынаць пасля трохкроп'я. Вось толькі ёсць аўтарскае меркаванне. Вось. Але в арыгінале гэта арыгінале ён таксама пачынаецца з маленькай. Пачынаецца з маленькай. Ёсць проста такая штука, як па тыпу мастацкія прыёмы. І аўтар хацеў напісаць з маленькай, пакідаем з маленькай. Таму пакідаем. Нормально. Ты гэта ведаеш. Я не сам задушыў сябе. Ты гэта ведаеш. Управіў. Сёння даволі такі немеханічнае выпраўленне. Некаторыя ўпраўленні просто прям, ну, просто я звычайна чытаю і такі, ну окей. Там кошку паставіць, гэта выправіць, гэта хутка ідзе. Так, знову праблема з каментам 11.808. 11.808. Вот гэта. Так, яно просто літаральна за ім ідзе. Вяртаемся насамрэч назад. Переходим у спасылочки вот сюда. И закрываем іншыя галіны дыялогу. І што у нас атрымліваецца? Неважно. Так. Яно не забудься, яно не важно. Хутчэй, forget it. Забей. Не важно. Не важно. Я ведаю, што гэта азначае. Больш пытанняў. Я згодны. Больш пытанняў. Так, ёсць. Колькі адсоткаў різьма ўжо перакладзена? Перакладзена на 100%. Выпраўлена адсоткаў... Складана сказаць. Ну, прям складана сказаць, таго, што мы робім вялікія дыялогі. І яны прям адны з самых вялікіх у гульне. І таму адзінае, як самае простае, як мне лічыць, колькі адсоткаў зроблена, гэта па дыялогах. Мы зрабілі 10, 15, 20 дыялогаў. Ну, прыкладна, я вельмі прыкладна кажу. Усяго дыялогаў 572. Гэта калі казаць так. Але мы бярэм самыя вялікія дыялогі ў гульне. Таму, як бы, я не магу сказаць. Трэба нейкую сабе зрабіць сабе скрипт, які будзе падлічваць гэты адсотак. Я гэтым не займаўся, і ён шчыра не... Людзі у мяне пытаюць, гэта даволі актыўна пытаюць, колькі адсоткаў гатова. Таму, думаю, можа варта зрабіць такі скрипт, каб рэальную карціну казаць, таму што яна можа гучаць вельмі дэматывуюча. Мы колькі калупаемся, мы зрабілі толькі, ну, вось, тыпу, складаецца нічога. Насамрэч мы нармальны такі адсотак зрабілі, проста што... Я скажу, чым далей, тым будзе прасцей нам. Вось такое. Чаму на адной з мап Мундзі выглядае як наш свет у поглядзе з паўночнага полюса? Гэтаму ёсць нейкія лорныя паставы? А іх няма. Няма мапы. Абсалютна можаце забіць. Мундзі і Сола, вось яна. Гэта набор гэтых самых проста высп, кантынентаў, але гэта прыдуманая мапа.
гэта не мапа дыска Элізіума, гэта фанацкая мапа, якую зрабілі, каб прыкладна гэта самае зразумець, што дзе знаходзіцца. Рэальнай мапы не існуе. Яна ніколі не падымаецца ў гульне, і толькі па ўскосных фразах і інфармацыі можна зразумець, што маецца на ўвазе. Вось. Дарэчы, ёсць гэта самае, вось, субкантынент Супрамунді. На Мунді і Соло. Калі хто памятае размову пра гэта. Вось, але гэта мапа выключна проста пабудаваная на выразках з гульні. Яна не мае ніякага тыпу прывязкі да свайго кшталту абсалютна. Яна проста спрабуе патлумачыць агульна, што мы ведаем пра сусвет і дзе яно знаходзіцца. Ось. Напрыклад, гэта адлюстроўваецца яшчэ вось на гэтым. Бачыце, вось гэта Ісола Сеол. Сеольская Ісола. Так? Пра гэтую Ісолу вядома нічога. Усё. Гэта закрытая нейкая штука, у якой ёсць нейкая жорсткая па тыпу іерархія. Тыпу, яна па сутнасці як тыпу Кітай, можна сказаць. Вось, але нічога пра яе не вядома, усё. Канец. Ну, тыпу, вось таму мы не ведаем нічога, ніякіх ні гарадоў, ніякіх раздзяленняў, ніякіх рэгіёнаў. Гэта самая загадкавая Ісола з усіх. Это зразумела, што яны ўсе фанацкія. Сеул, ну так, яна это самае, Сеул, па сутнасці. Так, яны тут ёсць, ведаеце, тут ёсць Самара, каб вы разумелі. Гэта гульня, гэта якраз такі мяшанка, гэта, уявіце сабе, каб наш сусвет разбілі на вялікую колькасць мелкіх кавалачкаў і перамяшалі іх паміж сабою. Гэта самае, расісты чорнаскурыя, тыпу як французы, толькі не французы, так? Яны там перамешаныя, гэта самае, шмат у чым, карацей. Там па тыпу палякі, якія выглядаюць якраз такі сеольцы, па-моему. Не, пачакайце-ка. Адкуль гэты горонцы кубак? Ён з Месіны, па-моему, якраз такі. Горонцы кубак. Давайте его загуглим. Каб вы горонцы кубак. Дыска Элізіум. Давайте я вам вікі яго чыну. Вось он. Чэл паляк. Пры гэтым яны так усе выглядаюць. Яны размаўляюць на польскай, па сутнасці. Горонцы кубак. Гэта адкуль ён? Ён семянійскі, вось якраз такі чэл. Семянійцы вось так выглядаюць, яны размаўляюць на польскай. Яна абсалютна, это разбіты наш сусвет. Нам вельмі шмат мелкіх кавалкаў, прям пераблытаныя, іх ператусілі, змяшалі, некаторыя спалучылі адны з аднымі, некаторыя разбілі яшчэ на больш кавалкаў, іх перамяшалі. І гэта ўсё тыпу наш сусвет, у якім вы можаце пазнаць наш сусвет, але гэта вас будзе... Чым больш вы ведаеце, тым больш вам складаней у дыска Элізіум, таму што вы думаеце, што вы разумееце, што добрае і правільнае, а што дрэннае, але гэтая гульня збіраецца вас падмануць. Ваш мірапогляд абсалютна нахрен зламаецца в гэтую гульню, калі вы... Тут няма нейкай па тыпу... Это прям реально мяшанка такая, прям жорсткая. Таму вы можете просто... Вашыя веды вы таксама павінны разбіць і просто сабраць па новай спецыяльна для гэтай гульні. Ось. Гэта круто. З вялікіх размоў у пачатку засталася размова з Эўрарам і, можа, дзяўчынка ля кнігарні і плезенцай прадавачкай. Па сутнасці, дзень першы амаль адрэдагаваны. Вось, Вулчара правильно кажа, так? Давайте глядзіце, што ў нас ёсць. У нас ёсць амаль увесь Вірліны Рэкс у пачатку. Не хапае толькі, дарэчы, у нас няма размовы з Ленай, але яна не абавязковая таксама. Вось, мы, па сутнасці, закрылі Вірлін Рэкс, калі вы ў пачатку пачынаеце. Калі мы закрыем труп Куна, Джойс і Эўрара, у нас ёсць увесь касцяк гульні. Па тыпу, увесь касцяк гульні на вашыя першыя 2 дні, 2-3 дні. Гэта касцяк гульні. Вось, гэтыя персонажы. На трэці дзень, насамрэч, не толькі шмат дадаецца, в асноўным гэта ўсё выглядае як дадатковыя як бы квесты, яны як бы таксама важныя, але яны не абавязковыя. Таксама не абавязковыя для праходжання ў гульні. Што яшчэ у нас ёсць? І потым ідзе раптоўна скончанне дыялогі, якія скончваюць гульню. То бок мы раптоўна скочым у 6-й дзень, напрыклад.
Мы скочым у 6-й дзень, дзе ёсць важныя размовы з Рубі. Гэта размова падчас гэтага самага суда. І усё, мне падаецца. Гэта самыя вялікія дыялогі ў гульні. Ты, які я пералічыў, Рубі яна. Рубі не такі вялікі дыялог па адчуваннях, магу памыляцца. Дарэчы, у першы дзень нельга і з Джойс і з Эўрарам нешта адно абраць, бо не хопіць часу, альбо не размаўляць з нябожчыкам. Не размаўляць з нябожчыкам, і у цябе заўсёды ёсць опцыя не ўвесь дыялог раскрыць за першы дзень. Так што гэта, па сутнасці, ты прабягаеш туды. Вось. Так што, калі, то бок, глядзіце, калі мы размаўляем з такога пункту гледжання, калі я кажу проста пра лічбачкі, то выглядае так, што ў нас мала. Калі казаць не пра лічбачкі, у нас шмат. Вы можете пачаць гульню, у вас адзінае, што я ўжо перапачынаў гульню некалькі разоў, так, з перакладам. Калі мы скончым, атрымліваецца Джойс ужо, каб вы разумелі, яна ў праглядзе, то бок, давайте зараз прям пакажу. У нас гэта нашы ідэалогіі, якія зараз просто праглядаюцца, то бок, як зараз у бягучым стане, яны пераглядаюцца, і калі з імі ўсё ў парадку, яны ідуць у гульню. Гэта Джойс, по-моему, хто нагадайце, гэта 9-й, гэта 233 з Джойс. Вось. І 233 з Джойс у нас, напрыклад, першая палова гэтага дыялогу, з-за таго, што ён гіганцкі, ён не ўлазіць нават, то бок яго немагчыма адразу. Ён ужо ёсць, мае адно пацверджанне і мае яшчэ поўную колькасць каментароў, якія патрэбна падвыправіць. І тады мы гатовыя і Джойс, так. Эўрара, па-моему, не краналі яшчэ. Вось, але глобальна, калі паглядзець, вось і наш касцяк, мы можам касцяк гульні сабраць. Джойс у чаканні, так. То бок, маё меркаванне, так. Вельмі складанае пытанне, колькі у нас засталося, але можна два падыходу. Гэта тыпу, што важна ў гульні, што абавязкова ў гульні, і мы гэта амаль зрабілі. Ну, то бок, мы зрабілі як мінімум першую палову гульні, важных дыялогаў, прям важных, неабходных дыялогаў для гульні, для таго, каб прасоўвацца наперад. І Джойс адзін з самых складаных дыялогаў, таму што Джойс вам тлумачыць сусвет. То бок, калі Эўрара не апрацоўваць, ён там не вельмі ўдалы, але Эўрара шчыра не такая праблема вялікая. Джойс вам тлумачыць сусвет. Яна можа патлумачыць вам усе мелкія дэталі, і там у яе шмат тэрміналогіі, і яна вельмі адукаваная жанчына. Яе дыялог вельмі складаны. Вось. І гэта яшчэ пытанне, яна прям супер важная. А труп дае шмат інфармацыі па забойству. Вось такія два дыялогі, якія прям вельмі ключавыя, скажем так, для гульні. Вітаю, церкі. Джойс Мірагаловы тлумачыць сусвет. Дарэчы, Мірагаловы абсолютно прапушабельны персонаж, апцыянальны. Мірагаловы дае базу. Блин, калі дабяремся на наступным тыдні да Мірагаловага, я спадзяюся, мы дабяремся, таму што з тым, як я трынжу, я ні галеры не прасоўваюся. Мірагаловы, я калі дастаткова доўга сидзеў над Мірагаловым, я ўжо пачынаў думаць як Мірагаловы. Я з ім шмат часу праводзіць, вельмі небяспечна. Вы пераўтвараецеся, вы ў яго расійскую тэорыю паглыбляецеся ўсё глыбей і глыбей. Афіцыянта ўжо пераклалі, ён ёсць. Як мінімум яго ёсць, так, ён ёсць, прям ёсць. Яго няма пасля пэўнага дня, ён, па-мойму, на пэўны дзень ён змяняе свой дыялог, я думаю, гэта асабісты нейкі дыялог, які мы яшчэ не зрабілі. Але ён ёсць, так. На Рок-трейдер адправляецца 1000, дзякуй. Так. Я так і падумаў, што ён менеджер. Не, слухайте, мы же... Ён кафетерия менеджер, а мы кіраўнік пераклалі, правильно же? Я просто завалуюся. Ён на ангельскай просто кафетерия менеджер. Вось гэта яго, як ён кажа. Ён не барыста. Я калі магу, я яму кожны раз пра гэта нагадваю, такі, што ты же... Это, налей мне, бармен, можешь мне налить? Я не бар... I'm not a bartender. I am cafeteria manager. Возьми это.
Капітан кіраўнік пары, так. Так, я ведаю, што гэта азначае больш пытанняў. Кополопо. Кополопо мы ўжо абмеркавалі. І, блін, каментары паляцяць. А яны ўжо і так паляцелі. З-за таго, што тут дадавалося, то прыбіраўся гэты радок, які проста там выпадкова дадаўся. А яно ўжо ўсё паляцела нахрен. Кополопо. Так, копо. Гэта мы сюды. Так, забаўляюся маімі манерамі і маім моменту моря. Магчыма, нават сустрэнемся ў тваіх снах. Так, come back later, Kopo. Amuse yourself with my frank manners and my memento mori features. Магчыма, нават сустрэнемся ў тваіх снах. Магчыма, коска. Так, пытанне, заменить пытаннечки. Так, ты можешь вернуться сюда и развернуть в этот тварик, когда только захочешь. Задавать свои пытания, освежать память, створять сувязі, нагадывать себе про власную смяротность. Дручонок. Кополопо. Кополопо. Вернем. Вернем Кополопо. Потому что мы не ведаем, что за этим робить. Больше за гэтага. Менску Silent Hill. Ну, блин, у нас снег растаял, и трошки шкада, потому что со снегом мне позитивнее. Я не ведаю, як у вас. З-за того, что узімку прям темно, калі додаецца снег, я прям радуюся, потому что со снегом усё святлей, нават ноч святлей, усё неяк больш позитивно. Вось, мне складана, калі, блин, прям просто темно на улице. Пытанне заменить на пытаннечки. Чекайте-ка, заменить на пытаннечки, наоборот. Little questions. Свои пытаннечки. Так, пытаннечки. Это наоборот. Нагадывать. А где там нагадывать? Коли захочешь створить сувязі, нагадывать. Так. Нагадывать. Выправил. Тут дивная просто речь отбывается с комментариями. Далее ниже и ниже будет прям дивная проблема с самым. Так, забаўляйся с моими шчырымі манерамі. Моими шчырымі манерамі. Забаўляйся моими... Ну, Фрэнк, гэта можа быць і шчыры, але маімі вытанчанымі манерамі. Я бы хутчэй сказаў. Давайте вытанчанымі. Вытанчанымі манерамі і маім моменту моря. Замяніў на вытанчаныя. Таксама не самае ідэальнае слово, але мне падаецца, гэта ў канекце прям самае трапнае. Ось, ну тут ён прям растаяў. Ён, атрымліваецца, пайшоў дождж, па сутнасці. Тэмпература як бы спусцілася ніжэй за 0. А потым пайшоў дождж і просто змыў нахрен увесь снег, які быў. І ішоў гэты дождж пад увесь вечар і ноч. Может, нават з раніцы шоў трохі. Мне ўсё яшчэ капае на вуліцы. Ну, як бы не дождж, а просто з даху. Зараз паглядзім. Кополопо. Гэта мы ўжо абмеркавалі. На жаль, мы вяртаем Кополопо. А чаму такі кароткі? Як атрымаўся кароткі сказ? You can come back and look into this face anytime you want. Humor yourself with my harlequin features. Ask me your little questions. Свои пытаннички, мне свои пытаннички. Вось. Тут выкінута гэта самае. Увогуле выкінуты сказ вось гэта. Humor yourself with my harlequin features. Вось оно, тут нават камент ёсць. Цудоўна. Так, давайте-ка. Дагэтуль у нас было забаўляйся маімі вытанчанымі манерамі. Amuse. Тут не забаўляйся, усякаразкі тут задавальняйся, я бы хутчэй. Задавальніся. Можна ли сказать задавальняйся? Задавальняйся. Задавальняйся. А там забаўляйся. Я бы сказал, задавальняйся маімі вытанчанымі манерамі. Альтэрнатыўны радок будзе мець якраз такі колькі захочаш. А тут якраз таки забаўляйся.
забаўляйся маім выглядам блазана. Хутчэй за ўсё. Я бы блазана хутчэй, потому што блазан там узгадваецца у нас раней, я бы на яго пасылочкаю. Выглядам блазана. Ось так. Зробім. Замені на Кополопо. Mirror yourself with my Harlequin features. Викшталсонами. Угу. Викшталсонами. Дякую. Талсонами. Манерами. Ну, насамрэч так. Ну, типу, я трошки, гэта трошки яшчэ перагібае, але нормально. Насолоджуватися. Насолоджуватися. Так. Замянил на... Так. Самая добрая подсказка. Задовольняйся, насолодживайся. Больше трапное слово, дякую велике. Это прям лепи. Initial examination of the victim. Або это одно и то же с preliminary examination. Так, это одно и то же. Або перекласти інакше. Попередній огляд ахвяри. У нас є здесь попередній огляд ахвяри, так? Другое і другі. Тут цікаво... Другое, третє. Перше, другое, третє. Повинно кабіну просто подало. Воно перше, другое, третє. Все йде. Так. Хочем у 0. Блин. Давайте альтернативы гэтыя закрыем усе. Альтернатива, боже, ну як тут. Ось яны альтернативу закрылі, і яно фраза. Ты можешь вернуць сюды досыць. Нечакана, што яно сюды скоча. Можа быць, адкульсьці яшчэ можна прыйсці. Можа, гэта хаб увогуле. Третье. А где першее? Откуда оно идет? Two. First. One. Investigation of the scene. Огляд места злочинства. Першее. Так. 4 этапы. Першие. І гэта першы, так. І тады першае. Першае. Ну, калі этапы, то першы, і потым другі, і потым трэці вось гэта. Ці. Першы, другі. І тут таксама другі павінны быць. Другі. І оно тады проста не спалучацца будзе. А вы бачите, а ў беларускай няма слова кшталт. Я разумею, што гэта запазычванне, але словы кшталцоны спакойна фармуюцца. Я разумею, што гэта запазычванне абодва слова, просто што у нас ёсць звязанае слово. У нас ёсць кшталт і кшталцоны, не? Тым тым, што яго няма ў ніводным слоўніку, але яно прысутнічае ў граматычнай базе і корпусе. Угу. Цікаво. Ну, уже я не думаю... Моё меркаванне такое, што слоўнікі робяць людзі. А людзі... Любы слоўнік — гэта прызма чалавека, які рабіў гэты слоўнік. Нават калі ён базаваўся на нейкай інфармацыі,
я лічу, што слоўнік павінен мець яшчэ поўнае апісанне, як ён збіраўся, на падставе якіх ведаў. Інакш ён просто можа быць фантазіяй. Ну, тыпу, гэта выключна моя прэтэнзія не да беларускіх там слоўнікаў альбо чагосьці. Я не маю на ўвазе нават нейкі пэўны слоўнік. Просто я лічу, у любой такой штуцы павінен быць навуковы падыход і павінна быць празрыстая сістэма, як збіралася і адкуль і якія словы. Якім чынам было прыйдзена да таго, як быў сфармаваны слоўнік. Не проста, тыпу, група навукоўцаў зрабіла. Да пофіг, хто гэта зрабіў. Мне пофіг, хто гэта рабіў. Мне важна, як яны гэта рабілі. І як яны гэта падыходзілі, і як яны абіралі слова. Ось, адкуль яны іх узялі, можа быць, яны бралі іх з пэўных рэгіёнаў толькі, можа быць, яны неправільную групу ўбралі для гэтага. Ну, то вось такое. Я думаю, што гэта вось самае важнае. Тыпу, просто калі вы да гэтага падыходзіце, навуковы падыход робіце, а не фанфік робіце, то вельмі важна, і каб вас можна было потым пераправерыць. Тыпу, таму што вашая праца, потым людзі будуць абапірацца на вашу працу, а як можна давяраць працы, якую немагчыма пераправерыць. Ну, яе немагчыма ўжо пераправерыць гістарычна, але хаця бы можна знайсці сведкі, што рэальна там такое слово існавала ў гэтым рэгіёне. Вось, альбо не існавала, наадварот, нейкі пацверджанне таго, што яго не... То гэты чалавек просто сказаў, што я з гэтага рэгіёну гэта забраў, а там ніхто, ну, ніякае іншае пацверджанне, акрамя гэтага чалавека, гэтага не дае, і тады гэта падазрова. Разумееце, так? Мовазнаўцы невыкшталцона не выколяюць. Гэта дакладна. Ага. Дык як, мы можам яго карыстаць ці не? Я думаю, мы можам. У нас тут гэта самае, у нас было галасаванне пра дрочку чат, так што мы можам выкарыстоўваць. Мне падаецца, мы што заўгодна можам выкарыстоўваць. Так, другі, папярэдні агляд ахвяры. Мы няблага спрацавалі. Аўтапсія дазволіць нам запомніць апошнія прабелы. Мы няблага спрацавалі. Аўтапсія дазволіць нам так. Няблага. Мы няблага спрацавалі. Я бы вось так зрабіў і потым працяжнік. Аўтапсія дазволіць нам запомніць апошнія. Ну так, яно працяжнік тут не... Давайте без працяжніка. Слово пиздеть пад пытаннем усё яшчэ. Ну, мы тады нагаласавалі, што тыпу будзе, так? Я не думаю, што з гэтага штосьці... Там, разумееце, слово пиздеть, там, дзе я яго скарыстаў, мяне асноўнае, што мяне хвалявала, гэта не... Калі Куна кажа fucking talking about underpants. Не самому слово пиздец, на яго заменнікі ёсць. Мне патрэбна было... мацюк нейкі, і Куна пачынае фразу, якую не ведае, як скончыць. Каб гэта было відавочна, што ён не можа яе скончыць, і гэта фраза з лаянкай. І вось была прапанова, я выбачаюся, не памятаю, хто закінуў, ужо пасля таго, як мы дадалі пиздеть, была прапанова, якая вельмі неблагая, і можна было б нават скарыстаць. Ось, я просто, мне вылетела з галавы. Таму, я думаю, я просто пакіну як ёсць, а потым мы, калі што, гэта... Я выбачаюся, калі чалавека спыніць праходжанне гульні за гэтага слова толькі аднаго, то я, не ведаю. Я не ведаю, што можна з гэтым зрабіць. Это, скажем так, я разумею, калі камбінацыя чагосьці, але вось канкрэтна гэтае слова, як бы, яно не тое, каб у мяне ўпэўненасці выклікае. Рускамоўнае слова пізда існуе. Але яно, здаецца, не здольна ўтвараць утворную лаянку, толькі ў сэнсе шмоні. Дык вось шмоня ёсць, так. І як бы тут праблема... Мне наколькі вядома, і слова пізда няма. Вось і ўсё. І тут атрымліваецца слово пиздеть, ты не можаш утварыць ніякім чынам. Яно не можа з'явіцца. У гэтым асноўная праблема.
Так, проверить, каб спадало з 8336. Просіць кіраўніка прафсаюза, каб яго знялі. Так, з 8836, каб вы разумелі, пракидка такая, так, у адным дыалогу. А такое праз усю гульню ёсць. Пракидки, падобная фраза. Давайте-ка возьмем вось гэта. Просто сабе забяром туды, униз. They have tools, and they have men. They have tools and the men. У іх неабходныя нам прылады. Так, неабходныя, у іх ёсць неабходныя прылады. Я вось так пакінуў. Выправіў. Ёсць. Мне падаецца, тут каментараў трошки менш неяк становіцца. Мне падаецца, гэта момант, калі ўжо патроху тых, хто вычытываў, пачалі... не халеры. Я хацеў сказаць, што пачалі стамляцца. Не выглядае так, што пачалі стамляцца. Блін, ладно. Прапанова, чаму мы не пачалі з гэтага? Пачалі, альбо адразу так не зрабілі. Я думаю, нормально и так. Нормально так. Чому мы одразу так не зробили? Нормально так. Нормально и так покинул. Блин. У Насовіча сустракалася мастак М. Чалавек, які зрабіў нешта выкшталт сона па-майстэрску. Па-лаянцы знайсці. З лаянкай складана, я вам скажу, чат. Мне патрэбны слоўнік лаянкі, які будзе не прыдуманы, не чалавек у інтэрнэце сказаў, а рэальнае даследаванне, якое раскажа, як яно па тыпу, якое слова дзе выкарыстоўваецца. Мне па сутнасці патрэбна інфармацыйная такая вось фігня. Ну, тыпу, як збіралася інфармацыя і не выкідвалася ли адна інфармацыя ў бок іншай інфармацыі. Мне не такое вось даследаванне. Але я разумею, што гэта, блін, па тыпу працы гіганцкая проста прорва, якую, на жаль, ніхто не будзе займацца. Мне не хапае беларускай лаянкі. Ёсць, дарэчы, там платныя розныя слоўнічкі. У Мармоле, дарэчы, быў такі. Ён гатовы быў падзяліцца з намі. Падаецца, неблагі. Але я не памятаю, мы там дамовіліся, каб яго нам скінуў ці не. Ось. Ад кагосьці. Ну, карацей, такое. То бок ёсць, можна знайсці, але прям тое, што... Зноў жа, у мяне такое адчуванне, у мяне ад кожнага такога тэкста ёсць, калі ў мяне няма нейкай базы, з якой, ну, па тыпу, штосьці, што казала бы, якім чынам была сабраная гэта інфармацыя, у мяне такое адчуванне, што я ўжо выказваў гэта калісьці, по-моему, нават на стрыме па дэстрэнінгу, што у мяне ёсць адчуванне, што мне проста кажуць, рабі так, як я сказаў, і не задавай пытанняў. Вось такое у мяне адчуванне ад гэтага, з-за таго, што ў мяне няма магчымасці пераправерыць гэтую інфармацыю. Ну, з-за таго, што ў мяне адсутнічае нейкі спосаб сказаць, што «О, ён не схлусіў». Ось. Альбо ён дастаткова празрысты, каб я проста паверыў у тое, што ён кажа, і тады можна слухаць. Ну, тыпу, далей. Не, у асноўным тое, што я бачу, гэта неправільна рабіць вось так, рабі вось так. Толькі я так ведаю, як правільна рабіць. А я такі, я люблю задаваць пытанні. Я люблю сумнявацца ў штуках. Мне падабаецца гэта. У мяне упэўненасць у рэчах з'яўляецца толькі тады, калі я дастаткова пасумняваўся наконт яе. Магу прапанаваць толькі спісацца на пачатку было слова. Не, ну вось зноў жа, там праблема вось з гэтым. Ну, то бок, гэта расце ўсё мне з той же самай праблемай. Хтосьці дзесьці, вось, чалавек сказаў. Чалавек кажа, што ён круты, ён разбіраецца, і толькі таму я яго павінен слухаць. Ось. Неважна, як ён прыгожа кажа, мне лічбачкі дайце.
на якіх, ну, по типу, на чым гэта было заснавана, ну, по типу, як лічбачка, статыстыкі, напрыклад. 100 чалавек са 100 у гэтай вёсцы ўжываюць гэтае слово. Ну, вось такое. Сабраць спаціху асабіста, як быў сабраны, не словнік. Окей. Ну, вядома, як бы я малаверагодна гэтым займацца прям буду, таму што гэта не тое, каб прям прыоритэтнае, так? Гэта зноў жа, я думаю, гэтыя пытанні, які мы можам задаваць пасля версіі 1.0. Мы можам зараз зрабіць не абы як, але по типу, наколькі нам разумення хапае нашых ведаў. Вось, і слоўнікаў у адкрытым доступе, і вось такое, типу, ну, інфармацыя. Та інфармацыя, якая спрэчная, якой наконт гэтай рэчы спрачаюць людзі ў інтэрнэце актыўна. То бок наконт лаянкі людзі спрачаюцца прямо ў інтэрнэце, і гэта хапае. Ну, вось, каму верыць, невядома, блин. І за гэтага альбо ты маеш быццам бы, ну, там, чалавек можа мець рацыю нават наконт гэтага, але потым ты глядзіш яшчэ пасты, якія выклікаюць больш пытанняў нават, якія, падаецца, ну, типу, гэта не можа быць. Ну, альбо просто не пацверджана нічым, па сутнасці, ніякім даследаваннем, альбо інфармацыя яшчэ па-за межамі таго, што чалавек кажа, што гэта так. І тады гэта ператвараецца проста я паверыў. Ну, я веру, я раблю. Альбо не верыць. Ну, нейкая такая, типу, индоктринацыя, пэўна, ёсць. І мне гэта не падабаецца. Ось. Але у нашым выпадку, калі вырашыць нашу праблему, я думаю, што варта зрабіць, я кажу, самая асноўная якасць, скажем так, каштоўнасць, якую мы прыносім у пераклады, гэта якраз такі тое, што мы спалучаем сказы, яны маюць больш сэнса, яны больш маюць узаемазвязу паміж сабою. Мы ператвараем гэта ў твор агульны, можа з памылкамі, так? Але гэта сістэмныя памылкі. Я лепей буду мець сістэмную памылку ў творы, чым мець проста у адным варыянце, ну, по типу, не сістэмныя нейкія, абсалютна ад балды, тым больш, што гэта аўтаматычны пераклад. Так? І тут кожны сказ незалежна ад кантэксту перакладаўся. І гэта праблема. Ну, гэта асноўная праблема пераклада аўтаматычна. Так, to be indebted to Aurora Claire. Я не хацеў стаць вінным Aurora Claire. Я не хацеў стаць вінным Aurora Claire. Гэта ўжо такому... Ага, тут такому чалавеку тут не сказано. Я не хацеў бы, каб мы... Давайте. Каб мы сталі віннымі Эурару Клэру. Эурар. Я хацеў, каб мы вырашылі. Я хацеў, каб мы вырашылі гэта ўласнымі сіламі. Нам патрэбна... Як бачна, нічога з гэтага не атрымалася. Нам патрэбна дапамога. Патрэбна дапамога. Ёсць. Редагувати альтернативний радок, відповідно, 12397. Это ось это у нас. Так. Блин, я там з маленькой написал. Амаль помилку не покинул. Я хотел, каб мы стали винными Aurora Claire. Я хотел, каб мы вырашили гэта власнымі сіламі. Як бачна, нічога з гэтага не атрымалася. Нам патрэбна дапамога. Это калі у вас труп не здымаецца, і вы ўсё захраслі як бы. Так, я... Вось тут якраз таки я не хацеў, каб мы сталі віннымі такому чалавеку, як Aurora Claire. Вось тут пра чалавека якраз таки. Я не хацеў, каб мы сталі віннымі такому чалавеку, як Aurora Claire. Я хацеў разруліць гэта, так, я хацеў вырашыць гэта ўласнымі сіламі, так? I want us to be able to deal with it ourselves. I wanted to be able to deal... Так, я хацеў, каб мы вырашылі гэта ўласнымі сіламі. Так, вось, ну, каб супадала. Як бачна, нічога з гэтага не выйшла. Так.
і вось усё до конца яно полностью, там толькі пра такога чалавека вось падкрэсліванне ёсць. Альтэрнатыўны радок, калі ў пэўным выпадку пры пэўных умовах можа з'явіцца. Выправіў. Ёсць, паехалі далей. Адрэагаваць папярэднія два радкі. We need help. Божух на конец заўсёды. Глядзіце, фраза. Я не хацеў, каб мы сталі віннымі ўрару Клэру, я хацеў, каб мы вырашылі гэта ўласнымі сіламі. Як бачна, нічога з гэтага не атрымалася. Нам патрэбна дапамога. І конец такая. Так, яна, пачакай, каб гэта спалучаліся фразы. Нам патрэбна дапамога. Вам патрэбна пасмактаць мой струк. Вам патрэбна пасмактаць мой струк. А інакш это на выпадак, калі мы яе разлавалі, паспрабавалі застрэліць. А інакш чаму я гэта жывая, так? Яшчэ жывая. Вам трэба дапамога. Вам трэба пасмактаць мой струк. Факт згубіўся, якой трасе я яшчэ жывая. Ну так, дакладна. Я якой трасе я яшчэ жива. Давайте. Жива альбо жывая? Пытается живая. Так, якой трасе я яшчэ жывая? Это мае сэнс. Так. Это лідер профсоюза. Так, хто такі Эурар Клэр? Гэта лідер профсоюза. Там не лідер, мы выкарыстоўваем нешта іншае жа, так? Кіраўніка. Кіраўнік профсоюза. Гэта кіраўнік профсоюзу. Правильно. Падаецца. Выправце мяне, калі неправильно. Кіраўнік каго чаго? Так, давайте профсоюз. Шукаем. Где там наш вербум? Так. Угу. Не, каго чаго? Профсоюза. Правильно же? Каго чаго? Я родны склон, все правильно. Профсоюза. Угу. Дякую, Лікі Волчара. Так, профсоюза. Гэта кіраўнік профсоюза. Небяспечны карумпіраваны чалавек. Карумпіраваны альбо карумпаваны? Ёсць карумпіраваны, а ёсць карумпаваны. Розніца ёсць? Прасякнута карупцыяй. Карумпаваны, карумпіраваны. Гэта 12-го года, 25-го года, правопіс. Карумпаваны, так само 25-го. Ёсць абодва слова, давайте карумпаваны получим. Небяспечны карумпаваны. Паваны чалавек. Corrupt. Яшчэ. Карумпаваны. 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 Так, это кіраўнік профсоюза.
Небяспечны карумпаваны чалавек, той, каму лепей не быць вінным. Замяніў на карумпаваны. На карумпаваны. Збіраецца рыгаць. Мусор зараз рыгане куна. Ён зараз блюе, мусор будзе бляваць куна. Так, зблюе альбо рыгаць? А чаму не ванітуе? Чаму выпраўленне такое? Лучара, я ведаю, што вы ў чаце. Мне патрэбна трошки тлумачэння. Ось. Просто, ну, два варыянты. А мне падаецца і першы правільны. То бок я маю зараз тры варыянты, якія для мяне выглядаюць тры правільна. Бляваць як больш размоўна. Ага, окей, бачу матывацыю. Это, ну, правильно, гэта ж у нас і кажа. Я пакуль пайду трохі далей. А не наадварот? Типу, званітую больш рыгаць. Рыгаць, бляваць, ванітаваць. Ванітаваць больш... Ну ладно, ванітаваць добра, тады мы по такой логіцы адкидываем, потому что оно больш літаратурна, скажем так. Ось. Зблюе, бляваць і рыгаць. Больш размоўнае параўнанне з ванітаваць. Не, ну яно больш размоўнае. Тады што, у нас па сутнасці два аднолькавых варыянта, так? Калі так. Просто я тады дайсік падкіну, і мы дайсіком выберем. Потому что мне не прынцыпова. Давайте так. 1-2 будзе рыгаць, 3-4 будзе бляваць. Не спрацавала? Спрацавала. Будзе бляваць. Вылетело. Так. Ён зараз зблюе. Замяню на бляваць. Ёсць. Трублядзіць. Тело трублядзіць. З наймелыми ватками, так. Corpse looks at you with mute, liquefying eyes. Dark frost-like liquid has gathered on his lips. It's sickening. Смердит до спазму в животе. Агидно. Sickening, млосно. Так, гэта... О, я думаю, что альбо агіда, альбо млоснасць. Я просто не ведаю, як бы так побудаваць. It's sickening, так? І у польскай склане до торсії. Я так разумею, что тягне на... Так, верніся назад до попереднього. До попереднього? Тут? До зблюе? Альбо просто, ну, яны на адным узроўні, тут две рэплікі. Конеса можа сказаць, ляснуць сваё слово, але яна можа і не ляснуць, так? І у нас ёсць яшчэ вышэй, гэта па сутнасці, куды вядзе галіна дыялогу. А гэта галіна дыялогу, яна ідзе... Боже, чаму так смярдзіць? І вось карцей, потым мы ідзем сюды адразу. Труп глядзіць на цябе з нямелымі вадкімі вачыма. Зараз бляваць. Блін, я тут будзе прапусціў слово. Это вось гэта заўважыў. Ага, так. Я вось не ведаю, мусор будзе бляваць. Я думаю, карацей зараз выкінем. Ён зараз блюе, мусор будзе бляваць. Тады зараз выпадае гэта, ўсё, так лепей, мусор будзе бляваць. Дзякуй. Я нешта сканцэнтраваўся занадта на слове бляваць.
Ад гэтага млосна. Ад гэтага млосна. Так. Млосна. Абраў млосна. Отпустить нос и не звонитовать. Отпустить нос, не ванитуючи. В принципе, не вельми велика розниця. Заменю. Поберу. Так. Открываешь ампулу з нашатыром і удыхаешь. Подміротний смурод усё ж мацней. Він сигналізує твоєму розуму, що треба утякати, а твоєму стравнику, що час опорожниться. Это все примушает тебя мружить в очи. Смурод смерти. Odor of death. А где он тут у нас? The odor of death. Водор смерти. Смурод смерти. Однольковое сполучение язычных. Ну, смурод смерти... Ну, водор смерти. Давайте водор смерти. Водор смерти. Смерти у тебя мацней. Водор смерти. И у нас... Мружить. Мружить. Выправил. Есть. Идем далее. Нам вообще вот шанс. Нам вообще вот осталось 1000 рядков. Але мне уже працевать давно пора. Так, давайте опошний рядок. И решту мы доробим. Почекайте, 1000. А я помню, что 1000. Мы зараз 12591, так? А их усяго 12160. 14160, вибачаюсь. 1500 нам осталось. Не так, як обшмат. Водор. Приємний пан дух м'яса. Ага. Має сенс. И это не такая великая, ну, смурод смерти не такая великая проблема, як это самое. Вот. Смурод смерти. Але є інший варіант. Водор, запозичення з польського одор, неприємний пах, смурод. Ну, смурод докладно... Тут момент літаральна перед тим, як ён званітуе, так што я думаю, што тут якраз такі смурод больш трапна будзе. Не глядзіш на тое, што будзе смурод смерці. Мы ўсё ж такі не кажам гэтае слово, мы іх чытаем. І гэта не такая вялікая праблема, у галаве гэта не так дрэнна гучыць. Напісаны тэкст можа сабе дазволіць больш, чым агучка, скажем так. Агучка патрабуе часта будаваць сказы пэўным чынам, каб іх можна было файна казаць. Таму што інакш яны не гучаць, калі ты іх пачынаеш. Напісана падаецца нармальна ўсё, пытанняў няма. А вось калі іх пачынаюць казаць, яны ператвараюцца ў нейкую ганьбу просто. Так, давайте апошнюю. Прапанова, гэта загадка. То, што вісіць перад табой, гэта загадка са згнілага мяса, жыл і татуіровак. It's a puzzle that's hanging in front of you is a puzzle of decaying flesh, tattoos and tendons. Гэта загадка, тое, што вісіць перад табою. Загадка са згнілага мяса. Так, або першы сказ пакінуў такім, як прапанавала Рыёна. На жаль, я не бачу каментара Рыёны зараз. Таму мне гэта не дае нічога. Там немагчыма мне нешта з гэтым зрабіць. Давайте... Так, або першы сказ пакінуў такім, як прапанавала Рыёна, просто прадубляваць слова загадка ў другім сказе. Decaying Flash на 2470, яшчэ ў некалькіх картках, асобна Decaying тракаецца, верагодна, мае сэнс напісаць аднолькава, але варта ўлічваць, што суфіксы уч, юч не уласцівы беларускай мове. Згнілы будзе самым трапным варыянтам. Я думаю, я проста возьму гэты варыянт. І ён файны. Але варыянт Рыёна я, на жаль, не бачыў. Так, сказаў GitHub. Вітаю, Каліпа. Прямо познаёмся, Діма. Так, гэта загадка, тое, што вісіць перад табой. Загадка са згнілага мяса, жыл і татуіровак. Ёсць. Выправіў на прапанаваны варыянт. Прапанаваны.
варыянт. Ёсць. Але мне трэба бегчы працаваць, чат. Это было апошнім. Мы яшчэ займемся далей. Давайте зараз хуткі план на тыдзень і на наступны тыдзень. Заўтра мы гуляем у Mountain Blade Bannerlord. Ён нам выпаў на рулетцы. У пятніцу, як звычайна, тое, што нам выпадае, ну, тое, што перамагае ў галасаванні. Так? У панядзелак мы будзем далей працягваць маю трэніроўку польскай на таўматурге. Буду далей пакутаваць там, і я, хутчэй за ўсё, таўматурга буду сумяшчаць з чымсьці яшчэ, з стрымам, з чымсьці, з чым-небудзь яшчэ. Таму што пакуль я вытрымліваю максімум 1,5-2 гадзінкі. Вось, а потым я ўжо занадта, мне галава забіваецца новымі словамі, і гэта перадоз. Я разумею, што потым я ні халеры не буду запамінаць, альбо это будзе настолькі проста марудна, таму не мае сэнс. Лепей на што-небудзь пераключацца. Вось, буду пераключацца на што трапіць, насамрэч, у залежнасці ад стану. Я вельмі жадаю дабіць Broken Age, якога не шмат засталося. Мы амаль яго прайшлі. Вось, там можа быць ён. Аўторак-серада у нас будзе на наступным тыдні таксама пераклад. Я жадаю вельмі дабіць гэтага нябожчыка. Гэта нябожчык усё яшчэ не дабіты. Усё яшчэ вісіць, і яму нармальна. Вось, тут засталося не той, каб шмат ужо. Мы большую частку зрабілі, потым можам пераходзіць да яшчэ адзін праход будзе па каментарах, там можа быць на гітхабе некаторыя ёсць, якіх тут няма. І потым мы будзем пераходзіць да мірагаловага. Я думаю, мы пачнем мірагаловага на наступным тыдні. Вось, дабіць труп, так? Гэта ёсць план, гучыць кайфова, так? Ну і далей, як звычайна. То бок у нас пакуль я сканцэнтруюся на перакладзе, таму што я разумею, што я іншага часу не знайду, акрамя як падчас стрымоў. Гэта занадта вялікі, стрымы занадта вялікі кавалак майго вольнага часу, каб я тут альбо каб працягваць далей рабіць пераклад, мне альбо выкідваць стрымы, альбо выкідваць пераклад. Ні тое, ні другое выкідваць не жадаю, таму пакуль сумяшчаем. Вось, калі што-небудзь вельмі вялікае выйдзе, вельмі будзе хацецца прайсці, то, можа быць, яшчэ задумаюся, але пакуль пакідаем як ёсць. Добренька. Так, яшчэ раз яшчэ прачытаю каментар. Словы, якія азначаюць пахі, увесь час перажываюць семантычнае асоўванне да большага негатыўнага значэння. Проста цікавы факт заўважання. Можа быць, я такога не назіраў. Добренька. Давайте так. Глядзім, хто у нас чым займаецца. Я вас перадам далей. Хтосьці ды павінен быць, правильно? А няма нікого. А, не, ёсць. Дзед Максим ёсць. Яшчэ пакуль не скончыў, але я думаю, што ён хутка будзе скончыць, таму не тое, каб я на вас надоўга да яго адправіў. Ўсё роўна раім паўдзельнічаць у рэйдзе, бо рэйд дае дадатковыя пункты. Вось, і калі вы жадаеце яшчэ за штосьці прагаласаваць, галасуйце, карыстайцеся пунктамі. Добрага вам дня, мы пабачымся з вамі заўтра. Жадаю вам добра папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. І на гэтым усё. Да пабачэння.